Вітаначкі, гэта Алесь, і я монтую наш падкаст. Расскажу маленькі сакрэт. Все наши выпуски мы записали яшчэ больш года таму, і вельмі доўга мы іх монтавалі. Вы слухаеце ўжо апошні выпуск з гэтага сезона. Ён будзе вельмі цікавым. І пакуль я збірался сіламі, каб все гэта змонтаваць, наша гераіня Даша ўжо даўно зрабіла шмат крутых рэчаў. Напрыклад, яна пераплыла Ла-Манш. Таму, калі ласачка, калі вы хацеце, каб наш праект працягваўся і пачуць другі сезон, пакіньце нам нейкі калакольчык, лайк, падабайку, там 5 зорачак, зрабіце любую рэакцыю на платформе, дзе вы слухаеце, якая магчыма. Проста каб мы бачылі, што гэты праект цікавы і патрэбны. І прыемнага праслухоўвання. Добрый вечар, наши паважаныя слухачы. З вами Воля, Даша, Алесь і Зміцер. І гэта падкаст «Беларускі куток». До нас завітала сёння Дар'я. Яна Power Woman, тому што яна займаецца Power Триатлоном, Power Ironman'ом і ввогуле на Power па жыцці. Добрый вечар, паважаныя слухачы. Так, напэўна, Даша, дадзім тебе зараз слово, каб ты падрабязней расказала пра сябе, чым займаешься, можа, якую школку хадзіла, з якога горада, які улюблены прадмет. Так, ну, мы сегодня будем концентроваться на триатлоне, так? Тому пачнем со школки. Я з Брэста, родом з Берасці. Хадзіла, раз уж вы запыталі, мяне хадзіла ў ліцэй першы, які носіць імя Тадам Пушкіна, канешне ж. Якое імя можа насіць ліцэй у горадзе Брэсце. А потым пераехала ў Менск, пражыла там даволі шмат гадоў, больш за 10, і з 22-го года знаходжуся вось тут, разам з вами, у Вільні. Гэта супер коротка. Працую ў IT і займаюся рознымі рэчамі, у тым ліку трыатлонам, аб якім мы сёння будзем размаўляць. Што ўвогуле гэта такое трыатлон і як? Мне падаецца, гэта добра. Што такое трыатлон і як? Трыатлон — гэта мульціспорт. Ён уключае ў сябе 3 дысцыпліны. Трэба плысці, ехаць на ровары і бегчы. Каб не было сумна. Толькі бегаць, ці толькі ездзіць на ровары, ці толькі плаваць. Мне вось было заўсёды цікава. Ну, то бишь, умоўна, ёсць плаванне, ёсць ровар, ёсць бег. Які момант людзі вырашаюць гэта скамбінаваць і адначасова гэтым займацца. Ну вось калі табе становіцца сумна проста бегаць, ці проста плаваць, ці проста ездзіць на ровары, ты можаш вырашыць займацца трыатлонам. Яшчэ ёсць такі цікавы факт. Вось прафесійны, як прыходзіць да трыатлона. Калі чалавек не выдае нейкіх высокіх результатаў, толькі ў плаванні, ці толькі ў ровары, ці толькі ну, вось на бягу, іх могуць запрасіць у такія вось мультыдысцыпліны. Напрыклад, трыатлон. Аматары розныя шляхі. Шмат хто прыходзіць з плавання, шмат хто пачынае з нейкіх, напрыклад, бегавых клубаў, потым сустракаецца з гэтай тусоўкай трыатлоннай, і людзям проста цікава. І гэта сапраўды даволі не сумны спорт. Ён не надакучвае і дае магчымасць вось распределіць усю гэтую нагрузку фізічную па ўсім целе, не толькі там на ногі, напрыклад, рабіць акцэнт, а там яшчэ і на кор там зверху. Таму такі, як чалавек можа быць шматбакова развіты, так вось і трыатлон дазваляе фізічна заставацца шматбакова развітым. Слухай, а вось я неяк сабе ўяўляў, што трыатлон — гэта такая дысцыпліна вельмі індывідуальная, што там проста, ну, людзі, як аддзельныя асобы рэгіструюцца і удзельнічаюць у гэтым. А я так разумею, што зараз, калі ты сказала, што тыя, хто не могуць дабіцца нешта прафесійнага ў адным спорце, яны пераходзяць у трыатлон, то бок ёсць трыатлон ад зборных па краінах, ці як гэта працуе? Да, ёсць, канешне. Гэта алімпійскі спорт з 21 веку. Мне падаецца, у 2001 раз яго зрабілі алімпійскай дысцыплінай. Ёсць каманды нацыянальныя. Ёсць у тым ліку клубы, дзе людзі займаюцца трыатлонам. Гэта зараз з яго робіць даволі камандны від спорту. І у тым ліку працуюць над папулярызацыяй і над камерцыялізацыяй гэтага спорту, каб
ганарары, якія людзі атрымлівалі ад прафесійнага заняцця трыатлонам, таксама былі недзе на ўзроўні там з тэнісам, скажем так. Зараз вельмі вялікая ёсць розніца паміж тым, што атрымліваюць людзі, якія займаюць першыя месцы ў трыатлоне, і там тэнісістамі, якія атрымліваюць проста мільёны за кубкі. Вось. Таму праца ідзе ў правільным напрамку. А ўвогуле людзі, которые прыходзяць в алімпійскі трыатлон, гэта таксама аматары, ці там трэба пачынаць адразу як алімпіец і ісці гэтым шляхам? Мне падаецца, вельмі залежыць ад краіны, пра якую мы размаўляем. Ведаю вось прафесійны шлях некалькіх прафесійных трыатлетаў, і шмат хто з іх там каля 10 гадоў яны ўжо займаліся трыатлонам, то бок дзецьмі, то бок яны праз усё жыццё ў іх праходзіць трыатлон. Ведаю некалькі беларусаў, дзяцей там у трэцім пакаленні, якія займаюцца трыатлонам, іх там дзед і бацька. Дзед, напрыклад, некалі гэтым займаўся, бацька там прафесійны зараз трэнер па трыатлоне ў Беларусі, і вось там сын займае першыя месцы ў юніёрстве, і ён хутчэй за ўсё, ён робіць гэта ўжо прафесійна, і з вялікай верагоднасцю гэта будзе яго кар'ера. Гучыць як кожны алімпійскі спорт, калі шчыра, вельмі падобна. Мае нават вось гэта гісторыя бэкграунда, што сем'ямі там неяк самага дзяцінства ўсё вельмі падобна, так што трэба атрымліваць мільёны таксама. Да, калі-небудзь пры нашым жыцці павінна быць. А чаму менавіта свім байкран? Ось чаму не ведаю там метанне кап'я, потым плыць, а потым бежаць. Так, а ёсць яшчэ адна таксама алімпійская дысцыпліна пяцібор'е, як яна правільна займаецца. Вось там што там робіць? Там яшчэ ёсць стральба з пісціка і конны спорт таксама. Плюс яны бегаюць, яны плаваюць. І пятую дысцыпліну я не памятаю. Трэба будзе пагугліць. То бок мультыдысцыплін больш за адну. Гэта не толькі трыатлон. Я ведаю людзей, якія зараз займаюцца трыатлонам, якія вось прыйшлі з алімпійскага пяцібора. Ёсць такі беларус, які ў 5 алімпіядах спаборнічаў. І вось ён зараз трэнер аднаго з беларускіх клубаў. А ввогуле магчыма, каб трыатлон быў з іншага набора вось гэтых 3 дысцыплін? Ці ёсць такое? Да, я думаю, мне зараз вось цяжка прывесці прыклад, але 100% ёсць. Напрыклад, зноў жа у Беларусі робяць зімні трыатлон, і замест плавання робяць лыжы яшчэ. Таксама кардыо. Вось, калі цяжка знайсці нешта, дзе можна паплаваць у адкрытай вадзе, калі ласка, можна на лыжах паканяць. То бок там што, лыжы, велік і бег? Так. А як на велікі ўзімку ехаць? Ну, ось так і едзеш. Кіламетр едзеш, потым пару хвілін ляжыш на снезе, потым падымаешся, сядаеш зноў на ровар і каціш наперад. Ты таксама гэта спрабаваў? Не, я толькі глядзела, глядзець весялей, чым. Але ёсць у мяне сябры, якія гэтым займаліся. А якія ўвогуле правілы трыатлона? Іх даволі шмат. З чаго пачнем? Самага першага. То есть спачатку трэба плыць, трэба дайсці да вадаёма. І дзе пачынаецца правіла першае? То бок мы разглядаем, як выглядае трыатлон, вось як выглядае трыатлонная гонка, так? Так, з чаго пачынаецца? Ну, з плавання пачынаецца, да? Потым на ровары. І каб усё гэта зафіналіць, яшчэ кіламетры бега. Пачынаецца з вады. Вада можа быць зімой індор. У басейнах робяць таксама хуткія гонкі, напрыклад. Але, звычайна, і алімпійскі, і вялікія айронман-гонкі таксама ўсе робяць на адкрытай вадзе. Гэта можа быць возера, гэта можа быць рака, гэта можа быць нейкі вадаём, мора, акіян, все што заўгодна. Потым здараецца першая транзітная зона, так званая транзітка, дзе трэба выбегчы з вады, дабежаць да зоны, дзе знаходзіцца ровар, зняць у сябе ўсё тое, што не патрэбна на ровары, але было патрэбна на плаванні. Звычайна касцюм адзін і той же трусют, так званы, застаецца, але, напрыклад, здымаеш шапачку, здымаеш там акуляры для плавання, бярэш ровар у рукі, перад тым, як узяць ровар у рукі, апранаеш на сябе шлем, гэта абавязкова зашчопліваеш яго, зашчэпліваеш яго і бярэш ровар,
Нехта адразу апранае велатуфлі, нехта велатуфлі бярэ ў рукі, ці яны могуць быць прышпіленыя да ровара. Потым ты з гэтым роварам і з сабой выбегаеш з гэтай транзіткі, ёсць недзе лінія, пасля якой можна сядаць на ровар, сядаеш на ровар, нехта запрыгвае, нехта ўскоквае, нехта сядае, нехта запалзае, нехта падае. Перад тым, як сесці на ровар, едзеш на ровары далей. Гэта ровар звычайна займае каля 60% па часе, у залежнасці ад дыстанцыі. Пасля ровара здараецца другая транзітка, злазіш з ровара, пакідаеш ровар на спецыяльнай такой штукі, да якой ён крэпіцца, здымаеш сабе шлем, апранаеш тое, што патрэбна для бега, гэта звычайна красоўкі. Больш гэта такая база. Всё, выбегаеш з другой транзіткі, робіш бег і фінішуеш. Всё. Всё просто. Давайте не стучу. Я хацеў спытаць, вось гэты транзітныя зоны, яны вось працэс, калі ты перапранаешся, ставіш ровар, гэта ўсё ўключаецца ў твой фінальны час. Да, гэта час, які ўлічваецца таксама, і там ёсць даволі шмат лайфхакаў, як гэта рабіць хутка, эфектыўна, і шмат хто сапраўды умее у транзітках выйгрываць ці праігрываць час. Ты, хто не трэніруюць транзіткі, звычайна вельмі шмат часу там, на жаль, таксама трацяць. Я правильно разумею, у вас ёсць асобна трэніраванні па апрананні шолома, ровара і так далей? Перад стартам, канешне. Вот ты просто стаіш там, і вось Т1, Т2 адпрацоўваеш. Т1 гэта першая транзітка, Т2 другая. Адпрацоўваеш. Як там паставіць, якая педаль павінна быць наперадзе, дзе павінна быць, на якой звязде павінна быць павінны быць цэп, як у цябе там вісіць твой шлем на гэтым ровары, там, каб былі раскрытыя акуляры, каб красоўкі былі развязаныя, там, як закатваць туды шкарпэткі ў кожны з красовак. Там. Гэта ўсё проста там, да маленькіх дробязяў адточваецца ў кожнага чалавека, як там прышпілена ежа, з якой ты будзеш ехаць вось, і есці на гонцы. Скотчам там, ці не скотчам, дзе што ляжыць, дзе вада. Вада, каб была заўсёды адчыненая адразу. Даволі шмат лагістыкі. А сколькі па часе ты трэніруешся перад самім заездам, як ты правильно, перад самым спаборніцтвам вось гэты транзіткі? Зараз уже не шмат, насамрэч. Хутчэй візуалізацыяй займаюся перад гонкай заўсёды, то бок вечары, перад самой гонкай недзе ў галаве сабе візуалізуеш вось па кожным кроку, што і калі я буду рабіць у паслядоўнасці. Ці я спачатку там акуляры, напрыклад, апранаю, ці там шлем, да? Гэта ўсё прадумваеш у галаве. А потым прадумаеш гэта вось, калі заходзіш у ваду, плывеш, гэта такая медытацыя ўжо насамрэч. І там апошнія метры, пару соцень метраў думаеш аб тым, вось я зараз выйду з вады, што я буду рабіць. Што я буду рабіць, калі буду бегчы там у Т1, што буду рабіць у Т1, як я буду там мяняць усе гэтыя рэчы, і як я буду выбегаць. А як знайсці там свой ровар? Я там же трыатлон, там вельмі шмат людзей. Таксама ёсць лайфхакі, да. Гэта дадатковая дысцыпліна. Звычайна на даволі вялікіх гонках пастаноўка ровараў адбываецца за дзень. Калі гонкі малыя, гэта адбываецца даволі рана ў ранку, там за гадзінку, за дзве, можа, да пачатку. І заўсёды ёсць магчымасць прыйсці на гэтае месца і паглядзець, які ёсць арыентыры навокал. Дрэва, куст, лесвіца, білборд нейкі. Всё, што заўгодна. Будынак, які побач знаходзіцца. Лічыш колькасць секцый, які трэба прабегчы. Проста, і звычайна, гэта такія рады. І на вялікіх гонках гэта там каля 5000 можа быць удзельнікаў, і таму сапраўды трэба ведаць, куды бегчы. Гэта яшчэ адна рэч, дзе можна згубіць даволі шмат часу, і даволі шмат хто гэтага не робіць, і проста бачыш людзей, які потым бегаюць па транзіцыі, такія: «О, бой, дзе мой ровар?» А не можа атрымацца такого, што хтосьці твой ровар выкіне ці недзе пераставіць, каб ты больш часу яго шукаў? Ці ў кварч ён уедзе на тваім ровары? Я такіх гісторый не чула. Я не чула такіх гісторый, што можа адбыцца. Можа нехта закрануць там, напрыклад, ровар, і ты там выстаўляеш сабе гэты шлем з акулямі, прыбегаеш, і там ужо там, не ведаю, ровар упаў, напрыклад. Ці рэчы неяк там перавёрнутыя троху. Такое можа быць? Вось, а каб бралі нечы чужыя ровары, гэта цікава, я не чула. Толькі ты не падхоплівай гэтую ідэю, не рабі так, каля ласка. Там, дарэчы, ёсць ровары, якія каштуюць больш за машыну. Можна
Вось добра, што ты закранула, тому што я хацела спытаць, у кожнага жа свой ровар, і у кожнага можа быць у аднаго чалавека ровар можа быць даражэйшы за ровар іншага. Ці дае гэта каласальную перавагу? Так, дае каласальную, да. Гэта як тэхдопінг. Людзі, асабліва на роварах, можна там з 30 кіламетраў лёгка зрабіць толькі за кошт ровара там 35. І гэта неверагодна вялікая колькасць часу, якую можна выйграць менавіта вось інвестуя ў экіпіроўку. А чым умоўна адрозніваецца ровар для трыатлона за, не ведаю, 600 еўра і там за 6000 еўра? Тое, чаго людзі дасягнуць хочуць, яны хочуць дасягнуць максімальнай аэрадынамікі, то бок, каб пазіцыя, у якой я еду, і ровар, на якім я еду, давалі мне максімальную абцікаемасць, як гэта сказаць. Вось. І за кошт гэтага менш супраціву з паветрам і хутчэй хуткасць. Вось усе пазіцыі, на якіх сядзяць на роварах, там ровары, якія зараз робяць, яны робяць менавіта такімі, каб супраціву з паветрам быў найменшы. Вось у гэтым і сэнс. І, напрыклад, пераб'ю, ці, напрыклад, на даволі плоскіх дыстанцыях, калі трошачку дадаць вагі ровару, то, каб хутчэй разагнацца, ты траціш трошку больш часу, каб дадаць сабе хуткасці, але потым за кошт гэтай вагі большай пада мной, так, яно коціць лепей. Мне трошку менш трэба дадаваць намаганняў, каб заставацца хуткай. Таму вага тут гуляе ў плюс. Калі гэта нейкі горны этап, там могуць быць пытаннячкі і наадварот, лепей мець нешта больш лёгкае. А ці абмяжоцца неяк правіламі, што вось такое экіпіраванне на ровар можна купляць, вось такое гіры, гэта ўжо не? Да. І позу, якіх людзі там знаходзяцца на роварах пазіцыі. І тэхнічныя рэчы таксама. Вось, напрыклад, у гэтым годзе ці ў прошлым забаранілі класці нейкі бутэлькі у трысют наперад, там у раёне грудзей. Гэта дае даволі шмат эканоміі і аэрадынамічнасці дадае таксама, аэрадынамікі гэтай. І вось зараз 24-го ці 23-го ўжо прапісана там чырвоным, што, калі ласачка, нічога вось тут не павінна быць у раёне грудзей, тыпу. Слухай, а наконт пазіцыі на ровары, якая можа быць пазіцыя рукі на руле, ногі на педалях, усё? Ну не, ёсць аэрабары, то бок ты не едзеш вось так звычайна з рукамі, там дзе звычайна людзі ездзяць з рукамі на ровары, гэта рэчы, якія выстаўляюцца перад табой, ты нібыта ляжыш на локцях усю гонку. Я даволі дрэнна так катаюсь, але трэба вучыцца, бо на вялікіх дыстанцыях таксама дае даволі шмат выйгрышу ў часе. І, напрыклад, нельга слазіць. Людзі робяць на роварах, мы з вамі потым паглядзім малюначкі, здымаюць ніжнюю частку цела і кладуць яе, напрыклад, на раму там наперад. Вось так забаронена зараз рабіць. Нехта проста падымае ногі, кладзе іх вось на сідушку і там далей за сабой. Ну, то бок людзі знаходзяць... І гэта сапраўды дадае даволі шмат пераварыкі, але ёсць пытанні па безопасности. Вось. Таму такія рэчы таксама ўжо забаронены, нельга так рабіць. Гэта таксама ўсё прапісана, то бок вось так не рабіце, калі ласка, так не рабіце, можна рабіць толькі так. Слухай, мне падаецца, мы забылі самае галоўнае спытаць. Гэта трыатлон складаецца з 3 дысцыплін, добра, але што наконт часу ці дыстанцыі? Колькі гэта ў кожнай дысцыпліне? І колькі гэта займае часу прайсці гэтыя этапы? Калі запытаць у профікаў, яны скажуць, што трыатлон складаецца больш, чым з 3 дысцыплінаў. Ёсць яшчэ 4-е, гэта тое, што ты еш, ясі. І 5-е, гэта як ты праходзіш вось тыя самыя транзіткі. А наконт часу ёсць розныя, канешне ж, дыстанцыі. Класічная алімпійская тая самая дыстанцыя, да, якая вось 2000-х выкарыстоўваецца. Гэта дыстанцыя 1,5 кіламетры праплысці, 45 кіламетраў на ровары і 10 кіламетраў прабегчы. І ёсць яшчэ вялікі брэнд, галоўны брэнд у міры трыатлона,
Ironman, галоўная жалезная так званая дыстанцыя, вось каб называцца Ironman ці Ironwoman, трэба праплысці 3,9 кіламетра, праехаць 180 кіламетраў на ровары і потым прабегчы поўны марафон, гэта 42-195 кіламетра. І ў залежнасці ад гэтай дыстанцыі ёсць таксама палова Ironmana, просто мы бярэм усё рэжым на 2, атрымліваецца 1,9, 90 і 21. Ёсць 1/4, 1/8, якая называецца спрынтам. Час залежыць. Алімпійцы робяць гэтую дыстанцыю каля 2 гадзін, звычайна яны выбегаюць з 2 гадзін, што калі мы размаўляем пра поўны Ironman, то там ёсць ліміт па часе для аматараў, гэта 17 гадзін. Я думаю, што кожны з вас, калі б вы зараз проста з канапы ўсталі і пайшлі, хутчэй за ўсё зрабілі бы гэта з 17 гадзін, але сэнс у тым, што людзі звычайна хочуць зрабіць гэта камфортна, то бок без вялікіх пакутаў, і як мага хутчэй. Ну, усе ж жадаюць там нейкія рэкорды ставіць, так? Таму профікі зараз робяць поўную дыстанцыю ўжо з 8 гадзін, 7:40, 7:45. Аматары добра, калі каля 10, 12 недзе будзе ў сярэднім, гэта там мае сябры, якія рабілі, напрыклад, у першы раз. Я ні разу не рабіла яшчэ поўную дыстанцыю. З цікавага, у 70-е гады, калі я не памыляюся, 78-м, калі першы раз прайшлі вось поўную дыстанцыю на коні, на Гаваях, прафесійны быў там плывец, раварыст і бегун, і той, хто выйграў, я не памятаю, хто з іх выйграў, ён зрабіў гэту дыстанцыю каля 14 гадзін, ім спатрэбілася, зараз вось саб 8 ужо робяць профікі. І гэта пра прагрэс, які робяць людзі, дзякуючы клёвай трэніроўкі, працэсу, ежы, тэхнічнаму допінгу. І вось ты казала, што людзі прыходзяць звычайна з іншых дысцыплін. І адкуль прыйшла ты? Я не адкуль. Мне ўсё жыццё падабалася бегаць, я ніколі не займалася прафесійным спортам. Бег хутчэй быў такой медытацыяй. І ў школе, і ва ўніверсітэце. Я так пабегала трошачку там сезон праз сезон. Першы раз сяброўка моя пазвала мяне пабегаць у 2017 годзе палову марафона у Менску. Гэта быў, мне падаецца, другі год, калі яго рабілі. І я пачала рыхтавацца самастойна з ёй, з сяброкай, але мы самастойна не ходзілі ні да каго, ні да якага трэнера. І у выніку яна нешта адмовілася бегаць, а я вось прабегла гэты 21 кіламетр. Мне не спадабалася, як я гэта зрабіла, я падумала, што трэба папрацаваць трошачку, каб зрабіць, нармальна. Калі робіш, трэба рабіць нармальна. Вось, і вось пачаўся мой гэты шлях. Потым у мяне там здарылася, канешне ж, траўма. Мне сказалі трошачку не трэба бегаць, а вось гэты ты ўжо падсаджваешся на гэты наркотык, і трэба нешта рабіць. І таму мае бегуны, з якімі я тады займалася, пазвалі мяне паплаваць. Плаваць я таксама не ўмела ў той час, гэта быў уже 19-й год. Пазвалі праплысці пабег з замка Іф. Ёсць у Марселі такі, там, дзе Монте-Крыста граф нібыта сядзеў. Там даволі легендарны такі заплыў, я не ўмела плаваць. У лютым я пачала, у чэрвені ўжо быў заплыў, я прапусціла там яшчэ даволі шмат. Гэта было супер стрэсова. Самае страшнае, што рабіла ў жыцці, гэта вось мой першы 2,5-кіламетровы заплыў. Тады быў яшчэ шторм троху на моры. Мне не сказалі, што можна схадзіць з трасы, і я просто думаю, ўсё, трэба ўжо даплысці да канца, даплыла да канца брасам, на кроль нават не пераходзіла. Пасля вышытак думаю, трэба рабіць нармальна. Пашла зноў вучыцца. Всё, ў наступным годзе зрабіла Босфор. Цікавы заплыў, ён даволі лёгкі, дзе трэба пераплысці з азіяцкай часткі Турцыі ў еўрапейскую частку Турцыі ў Стамбуле. Гэта заплыў праз заліў, ён па плыні ідзе, і таму гэта даволі проста, там 6,5 кіламетраў, але яны прылятаюць як 3 прыкладна, таму што плыне там каля 3 кіламетраў у гадзіну атрымліваецца. Я праплыла Босфор, і ў той час уже вакол мяне было даволі шмат людзей, якія размаўлялі пра трыатлон. Ведаеце, там як на небесах толькі размова пра мора, так вось сярод плыўцоў і бегуноў толькі размовы, што пра трыатлон. І я падумала, што вось ён час, трэба ісці. Былі нейкія знаёмствы, і я ведала, куды ісці, да каго ісці, і ўсё запісалася ў клуб, і вось з канца 20-го года, а год быў такі даволі стрэсавы. Трэба было неяк з гэтым стрэсам бароцца. Вось пайшла ў трыатлон.
Я хотел спытаць, а як праходзіць зараз твоё трэніраванне? То бишь я вас пачуў, ты паасобку неяк падрыхтоўвалась, а агулам зараз ты умоўна ты побежишь до возера, плывеш, а потым адтуль на ровары едзеш? Ці ты паасобку гэта трэніруеш? Звычайна трэніроўкі паасобкі праходзяць. Ёсць так званыя брыкі, якія мы таксама хацелі абмеркаваць. Калі некалькі дысцыплін робяцца адна за адной, звычайна 2 вось у трэніровачным працэсе, але на тыдзень ёсць у маім выпадку 6 дзён трэніровачных, звычайна 1 выходны, гэта панядзелак у маім вось выпадку. Я не заўсёды раблю ўсе трэніроўкі, прапускаю, канешне ж, асабліва вось калі міжсезонне, так званае. Але, звычайна, гэта класічна, усё вельмі залежыць ад таго, да чаго рыхтуешся, наколькі вялікая дыстанцыя, падрыхтаванасць атлета, толькі там у пачатку, сярэдзіне, ці ўжо там блізка для прафесійнага. Звычайна, гэта 6 трэніровак, 2 плавання будзе, 2 ровары і 2 бега, але ўсё можа вельмі адрознівацца. Можа быць больш там, можа быць 3 трэніроўкі, напрыклад, веласіпедныя, брыкі зноў жа. Вось субота і нядзеля, звычайна, калі ёсць трошкі больш часу, гэта длінныя трэніроўкі, калі там, напрыклад, 3-гадзінны ровар, і потым там яшчэ троху бега, там 20-30 хвілін, там забегчыся. У залежнасці ад таго, да якой дыстанцыі трэба рыхтавацца. Вось. Ось я чула ўжо пра бег, што табе ён падаваўся, ты медытавала. Што вось як ты плыла? А ровар, гэта проста прыйшло з трыатлонам уже само па сабе? Ну, на ровары я ў дзяцінстве навучылася, там, каля 10 гадоў, але я з ім нават зараз на «вы». Хаця, калі б была магчымасць з нечым у трыатлоне быць на «ты», то гэта павінен быць, канешне ж, ровар. З-за таго, што вось 60 прыкладна адсоткаў там часу ты праводзіш менавіта на ровары. Ён абавязкова павінен быць хаця б сярэдні, лепей самы моцны. Плаванне вельмі цяжка давалася. Я займалася плаваннем толькі таму, што я не магла бегаць, і таму, што былі людзі побач, вось гэта сацыялізацыя, якая дапамагае, да, і гэта вось моц групы навокал цябе, калі можна з нейкім, калі ты ведаеш, што ты вось ідзеш там на трэньку, там 7 у ранку, і там ёсць яшчэ 5 такіх, як ты, якія там цябе чакаюць, і ты не прыйдзеш, і такі, Даша, не прыйшла? Вось, цяжка, вельмі цяжка. Я проста на нейкім характары, я проста з сабой, там, ну, гэта нейкая вайна была, трэба было проста даказаць сабе, што я магу нармальна плысці, камфортна. Першыя 2 гады на вялікім стрэсе. Нават 3, можа. Я толькі вось у гэтым годзе нейкую асалоду адчула вось ад такога доўгага, медытатыўнага плавання. Угу. І атрымліваецца, што вось ты плывеш, табе адняк даецца. Потым на ровары, і ты думаеш, напэўна, не, толькі не ровар. І потым бегчы, да, моя самая любіганая, ура, я бегу. Ці як? Ці табе аднолькава падабаецца працэс? Ці ты думаеш, ой, ну гэта трэба перажыць. Вось зараз паробім ровар і ўсё, перацерпім. Далі будзем бегаць. Не, я думаю, кайфую зараз. Плаванне, звычайна, яго увогуле паставілі проста, каб троху збіць пульс людзям, але гэта як вось размінка такая. На плаванні проста думаеш, што ты будзеш рабіць далей. Вось ты проста плывеш і пракручваеш у галаве кожны наступны этап. Звычайна ж, калі гонка такая даволі важная, яшчэ глядзіш там на трасу, што будзе, ты ведаеш, дзе якія развароты, павароты, дзе якія горы, дзе якія нізінкі, дзе там трэба ускорыцца, дзе калі трэба што паесці. І вось я калі плыву, я заўсёды думаю пра ўсе гэты вось такія дробязі, якія трэба будзе прайсці. Плаванне зараз ужо, ну, вось у кайф. Ну, плаванне на адкрытай вадзе, у трыатлоне там ёсць свае прыколы, насамрэч, гэта звычайна вось усе гэтыя атлеты, яны плывуць разам, нават калі запускаюць па групах у ваду, ўсё роўна вакол цябе ёсць даволі шмат людзей, і плаванне вельмі кантактнае, то бок няма гонкі, калі не здараецца кантакт з кім-небудзь яшчэ там на плаванні, то бок табе можа прыляцець нагой, рукой, у галаву, у руку, гадзіннік, цябе могуць там зажаць. То бок вось паміма гэтай медытацыі ёсць яшчэ гэты вось момант барацьбы там з кім-небудзь, каму-небудзь таксама можна параздаваць, там ёсць нейкія буі, якія трэба плываць, табе трэба арыентавацца, куды плысці. Ёсць што парабіць, вось таксама галавой папрацаваць. Ровар, я звычайна раней на першых стартах, калі вось яшчэ баялася гэтых кантактнага плавання, зараз неяк прасцей мне ўжо увогуле падабаецца, я на плаванні проста даволі расслаблена праходзіць, а раней для мяне было такое, так, вось я зараз прыплыву, і ўсё, там ужо я ведаю, што рабіць, там же ровар,
бег увогуле просто трэба ўжо дайсці да фінішу, там можна. Калі было страшна спачатку з гэтай адкрытай вады, я трошачку баялася яе. А зараз просто на плаванні кайфуеш, на ровары прыгожыя віды, просто трэба трымаць, глядзець, каб баты былі тыя самыя, якія мне патрэбны, кушаць там кожныя паўгадзінкі, глядзіш на пейзажы, глядзіш, каб блізка не пад'язджалі да цябе, ці я там не пад'язджала, а ўсё, бег, потом выходзіш і чысты кайф. Угу. Ты так расказваеш, быццам гэта суперлёгка. Вось быццам я зараз пайду з тобой заўтра на трыатлон і таксама проста праплыву, пагляджу на краявіды прыгожыя, там прайдуся да фініша, атрымаю медаль. Ну так і будзе, табе спадабаецца, упэўнена. Але я не умею плаваць. До речі, я забулася спитатися, так, а як правильно плыть? Там є обмежування, там, кролем, батерфляєм ці брасом? Нема, абмежавання яких нема, як хочеш, так і пливеш. Там можна навіть ось так, ось Можна. лягушкою, Можна. собачкою. Як завгодно. Але ўсе ж плывуць кролем, таму што так хутчэй. І... Так. Зразумела. Слухай, а калі плывуць, ёсць гэты буёк, гэты пакет, які за табой, ну, каб для бяспекі? Я бачу, калі так трэніруюцца, напрыклад, здесь вот на азёрах, то ёсць, калі цягнецца на за плоўцом. Як жартуе мой сябра, трыатлетаў не жалка, таму на старце няма буйкоў. Можна дамовіцца, мне падаецца, але людзі не плаваюць буйкамі, не. Ты даволі часта плывеш у гідракасцюме, ён заўсёды цябе трымае даволі добра на вадзе. Гэта не значыць, што нельга утануць, усё роўна можна, але ніхто на стартах не плавае з буйкамі. Зноў жа, звычайна ёсць нейкія лодкі, ці нехта, хто плыве побач з табой, іх даволі шмат, і ёсць нейкія правілы, калі там дрэнна, не можаш больш плысці, просто пераварочваешся на спіну, здымаеш там шапку, напрыклад, ты машаш ёй, і да цябе падплывуць і дапамогуць. Але не, звычайна без буёў плаваюць. Буі на трэніроўках, калі я плаваю даволі часта адна ў адкрытай вадзе, просто каб не было бачна. Па-першае, бачна, па-другое, калі зноў жа неяк дрэнна там сябе адчуваеш, можна за яго проста ухапіцца, і ён трымае, сапраўды трымае над вадой. А на стартах не, звычайна, не выкарыстоўваюцца. На такіх чыстых заплывах, да, калі, вось, напрыклад, на зелёных азёрах тут вельмі праводзяць кожны год, там ёсць 5 і 10 кіламетровыя заплывы, ёсць яшчэ менш дыстанцыі, але вось на гэтых даволі шмат хто плыве сапраўды з буямі. На трыатлонах не выкарыстоўваюцца. Ну, просто мне заўсёды падавалася, што вось як я гэта адчуваю, што плаванне найбольш нейкі такі страшны для мяне этап быў бы, таму што плыць доўга, і ты далёка ад берага, і ёсць нейкі, ну, такі рызык патануць. То бок бегчы неяк не так страшна, там, ну, зразумела, што можна атрымаць траўму ці нешта такое, але ты, ну, горшае, што з табой будзе, ты просто звалішся. Зваліцца з веліка гэта неяк не так проста, але ўсё ж балюча будзе так. А вось на вадзе гэта неяк самае такое жуткаватае для мяне заўсёды было. Я думаю, што па статыстыцы, насамрэч, на ровары самае страшнае здараюцца рэчы. Недавно на чэмпіянаце свету тыдзень ці 2 таму раваровым у гарах 2 чалавекі загінулі, і гэта на прафесійным. Жутка. Але плаванне можна прызвычыцца. Ты прызвычваешся да таго, каб плысці па адкрытай вадзе, і потым гэты страх ён неяк сыходзіць. Ён альбо сыходзіць, альбо людзі проста перастаюць плаваць, насамрэч, і вось другога не бывае. І ну, так і ёсць. І з плаваннем яго таму і ставяць першай дысцыплінай, таму што калі вось, напрыклад, там судрагі здараюцца ці нешта такое, а ты ўжо стаміўся, ты ўжо там наездзіўся і набегаўся, і потым пускаць сябе ваду даволі страшна, таму жудасна. Таму вось плаванне заўсёды стаіць першай дысцыплінай. Але я паспорыла, мне падаецца, ровар самае такі траўмаапасны. Ну, ровар, таму што там хуткасці, і ўсе едуць вельмі шчыльна адзін да аднаго, так? У трыатлоне нельга ездзіць шчыльна адзін да аднаго. Зноў жа залежыць ад... На алімпійскім можна, на айронменах нельга. Вось гэта драфтынгам называецца, і ў правілах гонкі звычайна прапісана пра тое, ці можна, ці нельга. І гэта 2 розныя гонкі, калі ты сидзіш у каго-небудзь за спіной і амаль не працуеш, і калі ты працуеш самастойна. Айронмен — гэта пра самастойную працу заўсёды,
Алімпійскія дысцыпліны гэта пра вось дазволены драфтынг, там трохі іншыя правілы. А вось мы ўжо ведаем, тому што да нас прыходзіў іншы госць, які бегае ў марафоны, што калі ты хочаш пабіць свой нейкі рэкорд, там ёсць пейсеры. А ёсць нешта падобнае ў трыатлоне? Не, няма ніякіх пейсераў, самастойна працуеш. Таму што яны забаронены, ці гэта проста дурны тон? Гэта і не дурны тон, і не забаронена. Мне падаецца, што трыатлонныя гонкі, яны настолькі розныя і індывідуальныя, што ты не можаш спланаваць. І ізноў жа 3 дысцыпліны. Ты не ведаеш, хто дзе мацней, і мне даволі цяжка уявіць чалавека, які будзе роўна плысці, потым роўна ехаць. Зноў жа, што такое роўна ехаць у сярэднім? Што такое ў сярэднім ехаць на ровары? Для некага гэта 30, для некага гэта 40, для некага 45. І вось табе трэба выстаўляць нейкі... Ну, тут немагчыма падабраць проста гэту логіку пад марафон, пад трыатлон у сэнсе, як гэта робяць з марафонам. Таму яно неяк нават... Мне цяжка ўявіць, што павінны рабіць пейсеры і як гэта прыдумаць пад трыатлон. Добра, раз мы так актыўна размаўляем пра трэніраванні, вось ты сказала, што там ёсць 5-я частка, гэта ежа. Мне вось цікава, як выглядае трэніраванне на ежу ці рацыён, в чым сэнс, чаму гэта 5-я частка трыатлона? Ну, па-першае, самае важнае пытанне гэта аднаўленне, таму што даволі шмат трэніровак і трэба даваць час яшчэ арганізму, каб ён аднаўляўся, да? Таму вельмі важны сон і ежа у жыцці людзей, які шмат трэняць. Гэта даволі шмат белкоў, і убраць нейкую такую непалезную ежу, нешта смажанае, тлустае, а тое, што... Ну, і вітаміны, як мага больш вітамінаў дабіраць тых, які патрэбныя праз ежу, трошачку бадаў там па мінімалках, але каб былі. А ежа на трыатлоне гэта неверагодна важная рэч. Даволі цяжка сабе ўявіць гонку, на якой ты працуеш там 10-12 гадзін без ежы. Ты не дацягнеш да канца. Ежа гэта вось яна 4-я такая дысцыпліна, нават можа нешта там з першай дысцыпліны. Як трэніраваць? Вось менавіта на тым пульсе, на якім ты будзеш праходзіць гонку, за месяц-два, там, ну, месяц-два будзе дастаткова, а лепей увогуле, ну, там, весь сезон есць тую самую ежу, якую ты будзеш есць на гонцы, на самой, на старце. З тымі пульсамі, якія ў цябе будуць у час гонкі. Таму што зараз увесь спорт ідзе да таго, каб больш не працаваць на жырах, на тлушчы, так, і больш працаваць на вуглеводах. І іх трэба есці даволі шмат. Раней стандарт быў 1 грам на 1 кілаграм вагі ў гадзіну. То бок чалавек, які важыць 60, павінен з'есці 60 грамаў углеводаў за гадзіну. Зараз стандарты там у профікаў падымаюцца да 2-3 грамаў. Гэта даволі шмат. Страўнік, калі ён у стрэсавай такой сітуацыі гонкі, няма столькі крыві, каб апрацоўваць такую колькасць углеводаў, і калі ён не падрыхтаваны, ён не зможа гэтага зрабіць. Таму даволі часта на гонках здараюцца непрадбачаныя рэчы, і людзі нават не заканчваюць там гонку увогуле. Яны не паміраюць, тфу-тфу-тфу, але страўнік адчувае сабе так сабе. Таму, каб ён сабе адчуваў падрыхтаваным, трэба гэта ўсё трэніраваць да гонкі. Не за дзень, за два, а за даволі вялікі перыяд перад гонкай. А як ты трэніруеш? Ты, умоўна, едзеш на ровары, паралельна худок точыш, ці... Так, толькі не худок, так. Розныя рэчы. Усё, што цукар у сябе мае, можна есці. Але, звычайна, ёсць там прафесійная ежа, усе гэтыя гелі. Вось, звычайна, лепей за ўсё, вось тыя самыя гелі, якія будуць на гонкі, іх трэба паспрабаваць перад гонкай. І не проста паспрабаваць, а лепей даволі добра іх пад'есці, каб разумець, як яно будзе ўсё ужывацца у час гонкі. Вось Міцер расказваў, што ён паспрабаваў гелі, яму не спадабаліся гелі, які ён спрабаваў. Так.
А ты любіш гэты гелі? Ну, там была гісторыя, што тут у Вільнюсе, калі быў паўмарафон, там у пакеце ўдзельніка былі 2 такіх маленечкіх цюбіка з нейкім гелем. І гэта было самае мерзотнае, што я наогул калісьці спрабаваў, таму што гэта было нейкае кіслае, салёнае, салодкае, ўсё адначасова, не маючы ніякага смаку. Гэта проста нейкая вось... Калі ведаеш, адразу замяшалі соду, соль, цукар, мабыць, муку нейкую, не ведаю. Ну, добрая навіна у тым, што даволі шмат зараз брэндаў ёсць, якія гэта робяць, і можна знайсці тое, што табе спадабаецца. Гэта не заўсёды гелі, ёсць яшчэ там жылешкі, нейкія желацінкі, якія можна есці. Гэта ёсць проста парашкі, якія людзі размешваюць у вадзе, проста і з сабой гэту воду носяць у бачках такіх для вады. Ось разам у ровары стаіць. То бок можна знайсці смак, які табе спадабаецца, але я даволі шмат чула ад сяброў, якія не займаюцца спортам, такі спрабуюць гелі, такі, господі, што гэта такое, што вы ядзіце, як гэта можна есці? Але, ну, ты неяк прызвычаешся, табе трэба атрымліваць аднекуль гэтую энергію, ўсё, у цябе няма выхаду. Можна шмат хто на полных айранах там есці сала, напрыклад, з картопляй. Ну, так, але это трошку цяжэй, там лагістычна троху цяжэй і... Я уявляю, як нейкі чалавек бежыць, яго прывязан да шыі талерка, і ён з відэльцам і ножыкам там точыць бульбачку з нейкай куркай смажанай. Не, я чамусьці уявіў, як гэты сала так нарэзана маленькімі кавалачкамі, і як патрантаж у Рэмбо, так праз... Так. Мне яшчэ ўзгадваецца, ведаеце, раней па рэкламе тэлемагазіна, тэлекрамы, я думаю, тэлекрамы. Па рэкламе тэлекрамы там была такая талерка, якая ніколі не пралівалася, дзе нічога не высыпалася для дзяцей. Аказваецца, гэта яшчэ для трыатланістаў. Так. А як увогуле трапіць у трыатлон? Гэта складаны працэс ці проста падаць заяўку, там заплаціць нейкі ўзнос? Які працэс? Залежыць ад краіны. У Беларусі былі і будуць клубы, і гэта даволі просты працэс. Ты прыходзіш вось проста з нулявымі ведамі пра спорт, і цябе даволі камфортна правядуць увесь працэс падрыхтоўкі. Спачатку, хутчэй за ўсё, будзе вялікі акцэнт на плаванні, калі чалавек не ўмее плаваць. Ну і потым трошачку будуць дадаваць там ровар і бег. У Літве як гэта зрабіць самастойна. Я не ведаю другога спосабу тут нешта рабіць. Знайсці сабе таксама трэнера і потым неяк сабраць гэтай дысцыпліны. Тут ёсць клубы, але яны троху іншага фармату. Яны ў фармаце адкрытых трэніровак, там раз на тыдзень ці раз на 2 тыдні, на 3. Зноў жа ёсць даволі шмат зараз онлайн-трэнераў. Яны хутчэй за ўсё падкажуць, як гэта рабіць. Дзе знаходзіць, напрыклад, чалавека, з якім паплаваць, неяк праз відосы будуць скідаваць і дапамагаць уваходзіць у гэты працэс, але калі ёсць вось магчымасць і выбар паміж онлайн і офлайн, 100% трэба выбіраць офлайн-трэнера хаця б на першыя паўгады, лепей год, проста каб вось забраць гэтую тэхніку, таму што тэхнічнасць вельмі важна. У першую чаргу плаванне, потым у ровары у беге таксама. То есть без трэнера проста немагчыма пайсці ў трыатлон? Магчыма. Нарабіць памылак і потым ісці выпраўляць іх. Але мне падаецца, як з любой справы, з якой пачынаеш, каб рабіць добра нейкую справу, да? Каб крута бустануць у самым пачатку, не траціць гэты час і, не дай Божа, не атрымаць ніякіх там траўмаў ці чого-небудзь такога. Гэта апошняе, што трэба рабіць, вось гэты атрымліваць траўму, гэта ўсё. Вось адзін раз маеш нешта да канца жыцця, яно будзе неяк табе там пра сябе напамінаць. Таму, каб клёва бустануць спачатку, там у першы квартал ці 2, лепей заўсёды вось узяць трэнера і там вывесці сабе на наступны ўзровень вельмі лёгка і проста, і потым можна самастойна, да, займацца. Добра, а калі вось падрыхтавалася, я адчуваю сабе зараз упэўнена. Всё, заўтра хачу ісці на трыатлон. Як? Дзе шукаць мне сайт там ці што? Які сайт? Дзе бліжэйшы трыатлон? Як зразумець гэта? Так, ну, у кожнай краіне ўжо даволі... Дысцыпліна ўжо такая. З 50-гадовым атрымліваецца ўжо. З 50-гадовай гісторыі. У кожнай еўрапейскай краіне 100% ўжо ёсць нейкія лакальныя тусоўкі, свае клубы. Можна проста загугліць у сваім горадзе.
У кожнай краіне, амаль у кожнай уже 100% будзе нейкі алімпійскі камітэт, які адбірае. А гэта значыць, што будзе нейкі лакальны нацыянальны чэмпіянат, і на гэтых гонках могуць удзельнічаць як аматары, так і профікі. Як профікі, так і аматары. Нехта ж павінен за профікаў плаціць, да? За тое, каб ім было комфортна трэніравацца. Таму вось нават у Літве ёсць свой трыатлонны чэмпіянат. Ён праходзіць летам звычайна, там 5 стартаў ёсць. І гэта невялікія дыстанцыі, гэта алімпійскія дыстанцыі, спрынты. І туды можна спакойна рэгістравацца, прыязджаць і удзельнічаць. Ёсць таксама індор-трыатлоны, якія праводзяць узімку. Яны даволі хуткія. Яны таксама ідуць у залік вось гэтых нацыянальных чэмпіянатаў. І ёсць гэты вялікі Ironman бренд. У іх, канешне ж, ёсць свой вэб-сайт. Стартаў летам проста кожныя выходныя, па 2 нават, часам па 3. Зараз ужо і Азія падключаецца даволі актыўна. Паўночная Амерыка ўся ў стартах. Плюс ёсць даволі шмат такіх лакальных брэндаў, якія паўтараюць тое, што робіць Ironman. Яны больш танныя, і там таксама можна атрымліваць асалоду. Можа, арганізацыя будзе трошку не такая прафесійная, як у Ironman, але будзе. А ці трэба нейкі рэзультат для таго, як патрапіць у Ironman? Ці кожны можа? Можа, кожны. Лепей, канешне ж, разлічваць на свае сілы, каб разумець, што ты можаш фінішыраваць гэтую гонку. Як у любым спорце ёсць, канешне ж, чэмпіянат свету, на які трэба адбірацца. Вось туды проста так не трапіш. Туды можна трапіць толькі, калі перад гэтым на якой-небудзь гонак заняць там адпаведнае месца і атрымаць гэты слот на чэмпіянат свету. Чэмпіянаты свету ёсць па палове Ironman, па поўным Ironman, ну і, канешне, алімпійскія, там, свае алімпійскія прафесійныя дысцыпліны. А наколькі гэты спорт дарагі сам па сабе? Мне падаецца, калі ровар можа быць даражэй, чым машына, як мы казалі, то ад нейкай сумы да бясконцасці. Ну, все так. Я думаю, што каб стартануць насамрэчы, можа дазволіць сабе амаль кожны стартануць гэты спорт. Залежыць ад амбіцый таго, што ты хочаш з гэтым, са сваім экіпіроўкай, са сваёй зрабіць і паказаць. Ну і да, там няма, паталка няма, таму што ровары каштуюць і па 10, і па 20 тысяч $. Плюс, ну, вось стандартны, калі ўзяць там набор на плаванне, калі гэта цёплы старт, то патрэбен толькі, ну, вот плавкі ці там купальнік, акуляры, нават шапачка не патрэбная. Всё, для плавання гэтага дастаткова. Плаўкі і акуляры знайсці даволі проста. Проста? Пагадзіліся. Далей, ровар. Ровар на старты можна браць што? У пракат, правильно? Гэта не абавязкова павінен быць роад-байк, можна браць звычайную МТБшку нейкую, там на кароткія дыстанцыі можна спакойна ўзяць сабе на пракат, ровар, пракаціцца. Ёсць, канешне, вялікі плюс у тым, каб выкарыстоўваць велатуфлі, якія да педаляў крэпяцца. Але не абавязкова. Звычайныя кросы таксама спрацуюць, калі там першы старт, да? Таму на ровар нам трэба што? Нічога. Шлем патрэбен. Яго таксама можна браць у пракат. Ровар, шлем можна взяць в пракат на свой першы старт. Всё, на бег вам патрэбны кросы. Гэта невялікая інвестыцыя. Ну і всё. Вось, стартаваць можна амаль з мінімальным бюджэтам. А ці можна ровары ці бежаць у адных і тых жа кросах? Ну, я ж кажу, да, калі няма вось велатуфель, то можна проста ехаць і бегчы ў кросах. А то есть няма правіла, што трэба абавязкова іх сняць і тут жа адзець? Не, няма такога правіла. Ты просто вось выйграеш у часе на то, каб не здымаць себе абутак адзін і там другі апранаць. А мне яшчэ трапляліся відэо ў тыктоку, што першае відэо якое было, што адзін мужчына атрымаў штрафныя нейкія секунды, і таму ён вырашыў пабяжаць без шкарпэтак. І яму было вельмі балюча, канешне. А другое відэо, што жанчына, яна не зашпіліла, тарапілася, не зашпіліла шалом, і ёй таксама, яе нават Дыскваліфікавалі. Яе нават дыскваліфікавалі. Яе нават вылучылі з гонкі.
Ну так, это правілы гонкі, іх трэба прытрымлівацца. Зноў жа, гэта бяспека проста. Як чалавека, які едзе на ровары, так і людзей, які побач з гэтым чалавекам знаходзяцца, нельга чапаць ровар, пакуль не зашпілены шалом. А хто дае гэтыя секунды? Ці кажа, ўсё, ты не едзеш далей? Ёсць рэферы на кожнай гонцы, суддзі. І гэта не толькі пра алімпійскі трыатлон, гэта пра любы звычайны. Любы звычайны, так. А як яны бачаць усю дыстанцыю? Яна ж вялікая. Яны ездзяць на матацыклах, даволі ты не чуеш іх, калі яны ззаду пад'язджаюць. То бок можна парушаць, а потым як цябе пабачыць. Асабліва ў транзітках там даволі ўсё добра бачна, там бачна, хто што робіць, таму ўсё праглядаецца. Людзі даволі часта атрымліваюць дысквал ці дадатковыя секунды ці хвіліны за парушэнне правілаў. А як ты даведаешся, што цябе дадалі гэтыя секунды? Да цябе падыходзяць і нешта кажуць, ці як гэта атрымліваецца? Так, у транзітках табе нехта падасць нейкі знак, па-першае, па-другое, на ровары, калі гэта ці там на бягу, табе проста пакажуць нейкую таблічку, неяк табе там паведамяць. Плюс ёсць яшчэ у Т1 і Т2 заўсёды ёсць такі вялікі стэнды, дзе напісаны нумары людзей, якія атрымалі штраф. І перад тым, як забегаць, напрыклад, на наступны этап, ты можаш... Яны даволі вялікія, іх даволі цяжка прапусціць. Ну, і зноў жа трэба проста праглядаць кожны раз, напрыклад, калі бег там у некалькі колаў, ты кожны раз прабегаеш, і ты там бачыш, як яны выкрэсліваюць гэтыя нумеры, якія адстаялі ўжо свой штраф. Бачна, што людзі падбягаюць, там стаяць. Даволі... трэба ведаць, што гэта можа здарыцца з табой, і лепей на ўсялякі выпадак праверыць, ці няма там твайго нумара. Іх пішуць даволі вялікімі лічбамі, таму цяжка прапусціць свой нумар. Ну, вось на прыкладах, вось былі ў цябе нейкія штрафы на дысцыпліну? Да, былі. Вось за што? За драфтинг. А то бок, калі ты вісела на хвасце ў кагосьці. Да, але я не згодная, конечно ж. Ці ты хацела кагосьці падрэзаць? Не хацела. Там, гэта было ў Варшаве, вось гэтым летам. Мы пад'язджалі ж да разварота, даволі вузкая была дарога, і там даволі шмат збіраецца ўжо раварыстаў, і там амаль немагчыма не сядзець на калясе, на коле ў каго-небудзь там перад табой. І вось гэтыя рэферы, суддзі, менавіта на такіх момантах, на жаль, і ловяць людзей. Вось, таму я 5 хвілін страціла на тое, каб потым адпачыць пасля ровара перад тым, як пабегаць. А, то есть, гэты час, гэта ён не плюсуецца, дасуецца? Ці ты у транзітках павінна адстаяць гэты час? Ён плюсуецца да результата, канешне, у тым і сэнс, што гэта дадатковыя 5 хвілін зверху. А, то есть няма такога, што табе кажуць? Я зразумела, прабач, да. То бок перад тым, як выбегчы, я яшчэ 5 хвілін проста стаяла і чакала, пакуль пройдзе гэты час. А я проста думала, ці так, ці ты нічога не чакаеш, проста табе какая-то сістэма залічвае. Ну, гэта ж яшчэ маральна на цябе давіць, да? То бок людзі, можа, з якімі ты там спаборнічаеш, дзе-небудзь яны ад цябе ўбегаюць, таму адразу ты стаіш і адпускаеш гэтых людзей наперадзе. А раскажы нам пра страшылкі трыатлона. Вось, мабыць, нацёртыя ногі, я не ведаю, абосраныя штаны, там, якія страшылкі ў менавіта ў трыатлона? Ёсць такі Крістіан Блюменфелд, вось ён недавно паставіў рэкорд, нарвежец, на поўнай дыстанцыі. Ён зараз паўсюль ставіць рэкорды. Вось ён, калі ставіў рэкорд, ён першы, канешне ж, прыбег з даволі вялікім адрывам ад другога месца, так вось з якіх толькі, як так прыгожа сказаць, з якіх толькі дыр з яго там нічога не вылетала на гэтай гонцы, то бок у яго ўсё пайшло не так. Яго там і ташніла, і ў тым ён адсидзеў, але вось ён прыбег першы. Гэта прыклад таго, што вось нешта яны там з ежай зрабілі нешта новае, яму не зашло, але ўсё роўна результат ён выдаў топавы. Што яшчэ? Ну вось 12 гадзін гонкі, да? Ты, напрыклад, едзеш на першым месцы. Ну, вось, даволі цяжка уявіць, што табе не захочацца ў туалет, да? Вось, это бок трыатлеты, даволі шмат хто, і я ведаю гэтых людзей там па імёнах. Яны пісаюць, напрыклад, вось на ровары і на бягу, таксама без прыпынкаў. Гэта страшылка. Што вам яшчэ такога распавесці? А яны падрыхтаваныя, яны з памперсам? Ну, які памперс, ты што? Таму што табе гэта дадатковы... Дынамічна. Просто калі тебе потом кажуць, не чапай мае красоўкі, ведай, што лепей іх не чапаць. А то бишь яны там не праз трубачку нейкую бутэльку, а просто вось...
Не, асабліва калі ідзе дождж, напрыклад, то там ужо нават няма ніякага сэнсу прыпыняцца. Ці яны так ахалоджваюць тых, хто дрыфціць ззадзі. Да, гэта вельмі, ёсць профікі менавіта так і робяць, каб ніхто да сябе не пад'язджаў. Я ведаю прафесійна там дзяўчыну, якая кніжку напісала пра трыатлон, у якой яна напісала пра то, што калі да яе нехта з аматараў там сядае там на кола, яна робіць предупредительный, так сказаць. Рыск. Да. Слухай, так падаецца тады не 3 дысцыпліны і нават не 5, як ты казала, а цэлых 6, таму што трэба яшчэ гэты навык асвоіць. Так. Ведаеце, яна кажа таму, хто на коле, першы папераджальны, наступны забойны. Вы не хочаце ведаць, што такое забойны. А якія вось самыя крутыя трыатлоны? Гэта Ironman? Ці гэта проста распіарены брэнд? Я лічу, што гэта сапраўды крута. Зрабіць поўны Ironman, адабрацца на чэмпіянат света, які праходзіць на Гаваях Кона. Гэта легендарная гонка, на якую хоча трапіць любы трыатлет і трыатлетка. Раз на год праходзіць, вось, гэта, канешне, легендарны старт. Там першы раз у жыцці увогуле на планеце там адбыўся такі сапраўдны Ironman, і з таго часу 78-го, калі я не памыляюся, чэмпіянат свету па поўным Ironman праходзіў там да недаўняга часу. Зараз пачалі дзяліць мужчынскія і жаночыя старты, і адзін год мужчынскі старт адбываецца на коне, адзін адбываецца ў Францыі і наадварот. Потым жаночы адбываецца ў Францыі, а мужчынскі на коне. Гэта легендарны старт. І мы з вамі не чапалі гэтую тэму, але ёсць яшчэ экстрэмальныя трыатлоны, і экстрэмальнасць іх можа быць у тым, што нейкія экстрэмальныя умовы, напрыклад, вельмі халодная вада, ці там ехаць на ровары ў гару, ці бегчы які-небудзь трэйл дзе-небудзь у гарах, альбо гэта можа быць экстрэмальныя дыстанцыі. Напрыклад, ёсць вось у Расіі, у Сібіры, і не толькі там гонкі, на якіх, напрыклад, ты там 3 дні гэта робіш, плывеш першы дзень 10 кіламетраў і едзеш там каля можа 180 кіламетраў, калі не памыляюся, на другі дзень едзеш яшчэ там 250 прыкладна кіламетраў. І я вось не памятаю, ці на другі, ці на трэці дзень ты яшчэ бежыш 80, то бок двайны марафон, нешта такое, там крэйзі дыстанцыя. А вось ты казала у халоднай вадзе, нам наш мінулы госць нешта казаў пра Нордмен, ці нешта такое у Нарвегіі, ці недзе, што ты там у халоднай вадзе, потым кудысьці на гару едзеш на велікі, ці на вулкан нейкі, нешта такое. Гэта пра гэта? Да, гэта чэмпіянат света па экстрэмальным трыатлоне, Норсмен называецца, і ў Нарвегіі праходзіць, там легендарная таксама гонка, туды дабрацца цяжка. Удзельнікаў значна менш, канешне ж, на экстрэмальных. Гэта такія дамашнія, вельмі утульныя старты. На такіх стартах абавязкова трэба мець сапорта. Гэта чалавек, які... І гэта, звычайна, гэта нават каманда. Гэта не адзін чалавек, а цэлая каманда з тобой працуе, у цябе ёсць свая машына, яны едуць з табой, яны цябе там даюць ежу, яны расціраюць цябе пасля вады. Гэта такая вось сапраўдная камандная праца. І звычайна там выйграюць не тых, хто самы моцны, а ты, у каго сапраўды вось прадуманы вельмі вось гэты сапорт. І Норсмен, да, туды трэба дабрацца, туды ты проста не трапіш. З цікавага там вада каля 10, мне падаецца, градусаў. Я ўвогуле, мне цяжка уявіць, як там плысці, і я баюсь халоднай вады. І ты прыгаеш у гэтую ваду з вялікага такога карабля, то бок там яшчэ трэба да яе даляцець спачатку. Каб туды трапіць, табе трэба яшчэ вырашыць прыгнуць у гэтую ваду ледзяную. І гэта здараецца уночы, то бок ты плывеш вось уночы, там па аганьках, па агеньчыках нейкіх наперадзе. Да, потым едзеш на ровары, там нейкія наборы, 1000 кіламетраў, там будзе 2-3 тысячы, можа там 4 тысячы набор на ровары. І бяжыш потым трэйл, да. Слухай, а ты не ведаеш, гэта не Red Bull усё гэта арганізоўвае? Я думаю, не без іх, да. Да, па вайбу гэта вельмі на іх падобна. І зараз я вось гэта кажу, і слухай, а вось мне падаецца, Red Bull робіць шмат чаго такога экстрэмальнага. А ці ёсць нейкія трыатлоны ад іх? Дакладна ад іх брэнда? Вось зараз сижу і вспоминаю, што прошлым летом ездзіла на Куршскай косе праводзіць старт. Red Bull, дарэчы, яго фінансуе. То бок там замест колы звычайна ты п'еш Red Bull. Перад гонкай, у час гонкі, пасля гонкі. Старт робіцца з каякінга. Да, мне падаецца. На каяках там вось пара людзей робіць гэтую дысцыпліну, потым яны перадаюць эстафету, гэта эстафета.
Ровар і бег вось па гэтых дзюнах на Куршскай косе. Там даволі цяжка па лесе. Да, робіць таксама. Гэта і да пытання таго, што такое, які можа быць трыатлон, якія дысцыпліны туды могуць уваходзіць. І ёсць такі ў Літве, можна удзельнічаць, раю. А сэрцу наогул нармальна, калі Red Bull і спорт зараз? Ну, што там, кафеін? Ну, да, не перабольшваць, але так, даволі шмат вось гэтай ежы, спорт піта, таксама ідзе з кафеінам. Вот перад гонкай я заўсёды п'ю кафеінавы адзін, як мінімум. Потым, калі ты разумееш, што цябе там троху гасіць, уже недзе там на пасярэдзіне гонцы таксама можна закінуцца яшчэ кафеінам, каб троху разагнаць сэрца. Але, гэта вельмі важна. Вось перад тым, як займацца трыатлонам і ўвогуле любым такім спортам, трэба схадзіць, да дактароў, паглядзець на свой стан здароўя, зрабіць ЭКГ, зрабіць УЗІ усяго, чаго толькі можна, ў першую чаргу сэрца і ўвогуле проста атрымаць дазвол гэты, што ты там... Таму што розныя выпадкі здараюцца, і там людзі нават паміраюць на такіх стартах і на марафонах, і на трыатлонах. Ёсць увогуле парада вось всем, хто займаецца гэтымі гонкамі, там ужо пачынаючы з паловы, раз на год рабіць фул чек здароўя. Вось Добра, мы пачалі размову пра здароўе, і ці трыатлон гэта агулам пра здароўе, ці гэта толькі пра спорт? Я лічу, што аматарскі трыатлон павінен быць у першую чаргу пра задавальненне і здароўе. Результаты павінны быць на другім месцы. І гэта сапраўды так, калі ўсё рабіць грамотна. Гэта ўжо навукова даказаны факт, што людзі, якія займаюцца увогуле спортам ці такімі відамі спорта, як вось бег, там плаванне, лыжы, напрыклад, цыкліка, паўсюль дзе ёсць цыкліка, там вось калі параўнаць чалавека, які 20 гадоў займаецца, напрыклад, там у 30 пачаць і ў 50 там параўнаць, такія людзі сапраўды жывуць дольш, выглядаюць маладзей, чуваюць сябе значна маладзей. Гэта значна паляпшае якасць жыцця, і гэта неверагодна пачынае быць бачна, вось чым больш дарослымі і сталымі людзі становяцца. Нішто так не захоўвае маладосць, як вось гэтыя цыклічныя віды спорта. Просто мы закранули тэму, што ёсць жаночы трыатлон, ёсць мужчынскі. І ў мяне тут нават два пытанні. Я адразу іх задам адначасова. Першае пытанне. Ці існуюць смешаныя трыатлоны? Другое пытанне. А ввогуле, якое суадношэнне паміж вось гэтым мужчынскай колькасцю атлетаў і жаночай? Так, смешана існуюць эстафеты, у тым ліку гэта алімпійскі від спорту таксама. 2 дзяўчыны, 2 хлопца. Існуе. А ў сэнсе 2 дзяўчыны, 2 хлопца, гэта каманда? Да, гэта каманда. Нацыянальнай каманды адбіраюцца па 2 чалавекі кожнага полу. Вось. А як яны перадаюць эстафету, калі этапа 3, а іх толькі 2? Робіш 3 этапа, перадаеш эстафету, робіш 3 этапа, перадаеш эстафету, робіш 3 этапа і зноў перадаеш эстафету. Кожны робіць трыатлон. А вынік краіны гэта сумарна 4 чалавека? Да. А я разумею, плыць атрымаць нешта эстафету. Ці там няма літаральнай эстафеты? Слухайце, добрае пытанне. Я вось не глядзела гэтыя алімпійскія эстафеты. Глядзіце, эстафеты ж існуюць і у звычайным трыатлоне вось на кожным старце, які праводзіцца, у тым ліку ў Літве, не на айронмене. На айронменах такога не робяць, але вось гэтыя нацыянальныя старты трыатлонныя у Тракаі, у Друскінінкаі, вось які тут у Літве праводзяцца, там заўсёды ёсць эстафеты. Эстафета можа быць як толькі хлопцы, так толькі дзяўчыны. Там ёсць залікі, жаночыя, мужчынскія і смешаныя. Там эстафета робіцца з 3 чалавек, то бок нехта робіць плаванне, нехта робіць ровер, нехта робіць толькі бег. І у кожнага трыатлета, у тым ліку, у тых, хто робіць эстафету, ёсць чып. Звычайна ён да нагі неяк прышпільваецца,
на ліпучках просто. І ты плывеш, потым дабегаеш да транзіткі, здымаеш гэты чып, пераклейваеш яго на нагу чалавека, які едзе на ровары, потым той раварыст пераклейвае яго да чалавека, які бяжыць. Усё. І па чыпу адлічваецца час. Знаеш, зараз зразумеў, самы жудасны кашмар таго, хто будзе на ровары, што ён праязджае 20 кіламетраў, толькі потом замячае, што разваліўся гэты чып недзе. Гэта не толькі жудасны кашмар, гэта калі ты сходзіш у ваду і цябе праз 50 метраў нехта рукой сарваў гэты чып і ўсё. Вось гэта жудасны кашмар, а ты робіш поўную дыстанцыю. Жудас. І гэта ўсё, гэта канец, ужо ніяк гэта не выправіць. Ніяк не выправіць. Сходзіш з дыстанцыі. Я прабіла да канца, калі шчыра. Я ж туды прыехала, каб кайфануць. Без чыпа, так без чыпа у мяне ёсць гадзіннік, я сама сабе ўсё гэта адмерую, засеку. Не будзе афіцыйнага результата, так бывае. Насамрэч яшчэ на айронменах глядзяць, што чыпы там адвальваюцца ад людзей, недзе там у моры там, да? І потым могуць недзе ў транзіцыі цябе дагнаць і прышпіліць цябе нейкі новы чып. То бок ёсць такія паслугі таксама. Вось. То бок частка дадзеных будзе страчаная, але не ўсё. Гэта вельмі сумна гучыць насамрэч. Гэта не такая рэдкая штука, здараецца. Чыпы такі на вось гэтых ліпучках такіх яны не заўсёды добра трымаюцца. А чаму недзе некуды ў трысют не закідаваць ці ў карман нейкі зашпільвае, на молніі, не ведаю. Зараз робяць нешта новенькае на вось не памятаю, на якіх стартах на апошніх робяць ужо такія, вось, як, напрыклад, вось гэтая штука з Берліна, да, яе даволі цяжка сарваць, таму што яна тут проста зашыта. Вось, ты яе так не атрывеш. І робяць розныя там матэрыялы, розныя гэтыя крыпяжы, як іх там назваць. Рухаемся наперад. Проста раней было трошку цяжэй, з кожным годам усё лепей. А суадносіны мужчын і жанчын, каго больш? Мужчын, канешне ж, больш. Вось калі паглядзець, зараз быў берлінскі марафон. У 70-х годах, калі першая жанчына удзельнічала, яе вылавлівалі на трасе, таму што было забаронена проста жанчынам. Тут няма ніякай логікі, вы яе не знойдзеце. Было забаронена. І таму жанчына, якая пайшла супраць, пратэстна выйшла прабегчы марафон, яе літаральна вылаўлівалі на трасе, яна дабегла, але яе там, абаранялі там яе сябры. А зараз колькасць жанчын была каля 30, мне падаецца, 5%, калі не памыляюся, на 65 мужчын. Гэта ў марафоне. У трыатлоне пакуль не так. У трыатлоне не шмат жанчын. Увогуле не шмат. То бок, мне падаецца, недзе вось апошняя гонка ў Літве, якая праходзіла, у Друскінінкае, там 100 мужчын там было. Мне падаецца, было 100 мужчын, плюс-мінус. А жанчын было толькі 15, можа. Да. Ого. А у тебя есть знакомые, которые занимаются жанчыны триатлоном? Конечно. Я ж з імі разам езжу там на старты, на кампусе. Сэнсе, спачатку з'явіўся трыатлон у маім жыцці, а потым з'явіліся дзяўчыны, якія таксама там займаюцца, мы пазнаёміліся, пасябравалі, вось. Гэта неверагодна цікавыя і вельмі натхняльныя жанчыны. Просто глядзіш, і як можна на іх паглядзець, і потым і не пайсці рабіць тое самае. Гэта ж так натхняльна. Так, дзяўчаткі, прыходзьце ў трыатлон, трэба раздаўляць гэтую паці з сосісак. Слухай, а вось ці ты, ці гэтыя сяброўкі твае, не было ніякіх інцыдэнтаў з, не ведаю, там, нейкімі дрэннымі сітуацыямі, таму што у вас з дыскрымінацыяй нейкай, не ведаю, што таму што, мабыць, мужчын больш, ці гэта такое вельмі дружнае кам'юніці, што калі вы ўсе на дыстанцыі, вы ўсе, неяк няма гэтых дуракоў, якія будуць кагосьці ціснуць, я не ведаю, як гэта. Гэта, я не думаю, што нехто робіць гэта неяк наўмысна, але такі момант, яны проста існуюць у жыцці.
Самыя простыя прыклады гэта вось нам ты пра гэта просто нават і не думаеш у кожнадзённым жыцці. Унісекс майкі, напрыклад, гэта заўсёды мужчынскія майкі. То бок, калі ты прыязджаеш на старты, там кажуць там эсачку ці эмачку, ты думаеш, ну я ж, дзяўчына, я вазьму сабе эсачку жаночую, да? А ты прыязджаеш, там эсачка гэта экселечка, таму што тыпу гэта унісекс, яго рабілі пад мужчын. Вось, таму даволі часта калі хлопцы сабе прывозяць нейкі клёвы мерч са старту, ты не прывозіш нічога, альбо раздаеш гэты мерч там сваім, сябрам, хлопцам, тому што проста жаночага не зрабілі. Ці, тое самае плаванне, на якое кантактнае, калі там нейкая дзяўчына 50 ці 60 кілаграмовай, а побач нейкі хлопец плыве, а ты не падзеліш ніякых, да, і ён там пад сотню, напрыклад, важыць, то бок, калі я яму там рукой па галаве дам, ён не адчуе, а вось калі мне да яго прыляціць, то я адчую. Але ён не робіць гэта наўмысна. Але я думаю, што ўсё роўна я больш закладаю вось на гэта тыпу каго-небудзь аплысці, чым гэта робяць хлопцы. Хлопцы звычайна ідуць проста напралом. І з роварамі насамрэч тое самае, там лішні раз проста падумаеш, можа некага прапусціць, каб там не падбілі, не падрэзалі. На бягу не, ўжо нікому не аддаю. Валю ўсіх. Вось, цікава, што ты закрануў гэтую тэму. Я вось бачыла ў тыктоку, только я не памятаю, ці гэта быў трыатлон ці марафон, але там бегла жанчына, і у яе пачаліся месячныя падчас бегу. І у каментарах пісалі, тыпу, чаму яна не сашла, как брыдка. А я думаю, там бягуць абосраныя мужчыны. Чаму? Як гэта? У чым розніца? Да няма розніцы ніякай. Я таксама не разумею. Я недавно бачыў, я не ведаю, таксама это был трыатлон ці марафон, там бегалі. Як хтосьці першы фінішаваў, гэта была жанчына, і страўнік сказаў сваё падчас фініша, я все здымалі, і яна пачала ванітаваць на бегу. Эфектна выйшла так. Я вам скіну спасылку з Блюменфелдам, як ён фінішыраваў. Ён і ванітаваў, і што там толькі ён не рабіў на гэтым сваім легендарным фінішы. Нам наш мінулы госць паказваў, але гэта быў не трыатлон, гэта быў проста бег, калі ў яго шорты спередзі парваліся, а ён быў толькі ў шортах. Гэта ж спорт, все мы людзі, што... А для спартсменаў гэта хі-хі-хі? Ці як? Гэта нармальная тэма, да. Насамрэч шмат хто вось на стартах, там ты едзеш на старты з людзьмі, ці там на кэмпы, і людзі, абмяркоўваюць, што рабіць у такіх сітуацыях. То бок гэта не нейкая забароненая тэма, ты сапраўды вось там з трэнерам, там з мужчынам абмяркоўваеш, ты вось у мяне там менструацыя, што будзем рабіць з трэніроўкамі? Ці там вось і там на навуковыя даследаванні рабіць, калі лепей рабіць старты ў першай там палове цыклу ці ў другой, і насамрэч у першай, результаты вышэй. Мы ўсе людзі, ты што ты з гэтым нешта трэба рабіць, неяк падстраивацца пад гэта, і лепей абмеркаваць, чым не абмеркаваць. Няма забароны на абмеркаванне гэтых тэмаў. І спартсмены все гэта добра ставяцца і да абосрышаў, і да ўсяго. Да, гэта здараецца. Нічога такога тут брыдкага няма. Усе разумеюць, што людзі працуюць на недзе там на верхнім памежжы сваіх магчымасцяў, здольнасцяў, і там не ўсё пад кантролем. Ты не ўсё можаш кантраляваць. Атрымліваецца, калі вы засраніцам, трэба ісці ў спорт, вас там прымуць. Так. Там шмат такіх. Я хацеў казаць, толькі калі ты будзеш результаты паказваць, так за красивыя вочы не. Просто засранцы, да. Не пройдуць. І я ведаю, што ты таксама прымаеш удзел у шматлікіх марафонах. А гэта для цябе як іншы спорт, ці ты размінаешся перад трыатлонам? Замінаюсь пасля трыатлона. Не шматлікія. У мяне было толькі 2 трыатлона, яны здараліся ў гэтым годзе. Яшчэ адзін быў 20, мне падаецца, першым, але ён такі проста з канапы крос-марафон у Налібоках, школьная гонка, калі-небудзь абавязкова яшчэ пабегаем яе, калі вернемся. А так проста, як заўсёды, гэта кампанія. Сяброў, ведаеце, усе пайшлі рэгістрыравацца, я пайшла, потым выйграла, і думаю, што ўжо трэба ўжо гатавацца неяк, спаборнічаць. Гэта сапраўды асобная дысцыпліна. Я не думала, што марафон гэта так цяжка, як яно ёсць. Я адносілася да яго як да, прабегу, господи, што там 3 гадзіны там з паловай ці 4, што я ніколі не рабіла столькі спорту, а атрымалася, што
інша дысцыпліна, таксама трэба сур'ёзна адносіцца, сур'ёзна гатавацца, і нельга так ставіць як такі старт Б, такі прахадны, непрахадны. Марафон — гэта сур'ёзна. Калі ты бегаеш 21 кіламетр спакойна, гэта не значыць, што ты спакойна прабежыш марафон. Таму што марафон пачынаецца пасля 30 кіламетраў. А раскажы, калі ласка, пра алімпійскі марафон. Як гэта было? Наколькі гэта цяжка? Якія адчуванні, атмасфера? Ой, гэта адзін з такіх самых натхняльных стартаў, які здарыліся ў маім жыцці. Шмат такіх асабістых рэчаў. Я ў школе вывучала французскую мову і заўсёды хацела пабываць у Парыжы, але ў Парыжы бывала толькі пралётамі, калі лецела там у Штаты па працы, і так ніколі і не трапіла ў гэты Парыж. Потым кожная дзяўчына думае, трэба злётаць з гэтым, з выбраннікам. З выбраннікамі таксама не злётала. І я заўсёды думала яшчэ, што было б крута пабываць на алімпійскіх гульнях, і некалі, калі адабралі там Парыж, гэта атрымліваецца 8 гадоў таму, я думала пра тое, што, было б класна зганяць у Парыж на алімпійскія гульні, так блізка, калі яшчэ будзе такі шанец. І я, насамрэч, не планавала на яго. Мяне таксама туды зацягнуў сябра. Дзіма Шумак. Вось, скінуў проста там у апошні дзень ліпеня 23-го года, кажа, хутенька нажимай на спасылку, сёння захадзі, вось табе там кодзікі, вось тут трэба балаў назбіраць, вось сёння, заўтра ўжо будзе позна. І я памятаю гэты дзень цэлы, я хаатычна сижу там гэтыя нейкія там чыцерскія коды уважу, каб набраць гэтую колькасць балаў, і трэба там набіраць было два поўныя гады за нейкія актыўнасці, але былі нейкія коды, якія панавыдавалі прафесійным клубам у Францыі, потым нехта зліў гэта ў інтэрнэт. Весь інтэрнэт пайшоў гэты код увадзіць, а гэта быў французскі сайт, ты там нажимаеш на кнопачку, потым чакаеш хвілінку, пакуль яно там прагрузіць гэту, прапампуе гэтую старонку. І я вось замест таго, каб працаваць, просто цэлы дзень сидзела. Просто цэлы дзень сидзела і уводзіла гэтыя кодзікі, каб назбіраць гэтую колькасць балаў, а яна там кожны месяц яшчэ там дакідывалі за кожны кодзік яшчэ балы. І да снежня 23-го года трэба было сабраць там 100 000, і я вось роненька ў снежні 23-го года сабрала гэтыя 100 000 балаў. Пасля гэтых 100 000 балаў рабілі яшчэ латарэю, у якой трэба было выйграць. З маіх знаёмых выйграў толькі адзін чалавек, гэта была не я. Я памятаю, як мы абмяркоўвалі. Сябра, які мяне туды прывёў, ён не выйграў гэту латарэю, я не выйграла гэту латарэю. І потым неяк мы сядзелі, рабілі з сябрамі індор-трыатлон тут у Вільні, у фабіёнічках у басейне зімой, і пайшлі потым на чамусь займаюцца трыатлонам, каб потым смачна паесці. Правильно, мы пайшлі смачна паесці, пасля індор-трыатлона абмяркоўвалі нейкую тэму, мне трэба было паглядзець імэйл, адкрываю імэйл, просто першы ліст, які я бачу сябе там, congratulations, цябе выбралі ў другім патоку, то бок першы праток я не прайшла. Потым тыя, хто адмовіліся ці не адказалі на ліст пасля таго, як іх запрасілі на марафон алімпійскі, з'явілася нейкая колькасць месцаў, правялі другі раунд адбору, і вось мяне выбралі. Мне, я думаю, пашчасціла, і ёсць плюс быць дзяўчынай ўсё ж такі ў гэтым свеце. У гэтым годзе Францыя вельмі запаралась наконт таго, колькі будзе дзяўчын і хлопцаў на алімпіядзе. І гэта першы раз у гісторыі чалавецтва, калі было 50-50, 50/50. І таму на алімпійскі марафон аматараў таксама выбіралі 50% жанчын, 50% мужчыну. Бегае, канешне ж, дзяўчын менш, чым 50, але вось тут вось пашчасціла. І вось я выйграла свой слот на алімпійскі марафон. Мне былі пытанішкі там са здароўем. Там, я до апошняга месяца, можа, там яшчэ з трэнерам абмяркоўвалі, ці мне ехаць ці не. А потым, там, чым больш распавядаеш людзям, я так ставілася, думаю, марафон алімпійскі, да. Потым там распавядаеш там аднаму чалавеку, двум, потым 10, все такія захапленні, такі, да, сур'ёзна, алімпіяда. І вось такім чынам вось я выйграла і вырашыла, што абавязкова трэба ехаць. І гэта яшчэ здаралася там на 3-й дзень пасля майго там дня нараджэння. Я адсвяткавала дзень народзінаў, паехала ў Парыж, там алімпіяда, неверагодна прыгожа, такая атмасфера, просто весь свет быў там. Марафон, я ніколі ў жыцці не бачыла такой падтрымкі, як там. Просто усе 42 кіламетры, вось ты бяжыш ад дзе мы стартавалі, у цэнтры горада, потым праз Лувр ты бяжыш да Версаля, там разварочваешся,
апошнія 10-15 кіламетраў ты бяжыш з відам на... Гэта быў начны забег, то бок мы о 9 увечары стартавалі, фінішавала я там амаль час, гадзіна ночы была. Ты бяжыш на падсвечаную Эйфелевую башню, яна такая ўсё ліхтарыкамі там свеціцца з алімпійскімі коламі на ёй, вельмі прыгожа. І там быў увесь свет, усе сцягі ўсіх краінаў. Такой падтрымкі я бачыла шмат штартаў, нічога такога не бачыла ўвогуле. Проста з першых хвілін слёзы на вачах ад гэтага крыку падтрымкі, ад той прыгажосці, якую зрабілі з Парыжа у дзень Алімпіяды. Уранку мы паглядзелі старт прафесійнай мужчын, уночы мы прабеглі самі марафон, наступны ранку беглі жанчыны прафесійныя, і ты спачатку глядзіш, як праносяцца гэты самыя хуткія ў свеце марафонцы, перад табой ты бачыш іх фініш, у мяне там засняты на телефон, потым вечары я бегу па той самай трасе, і уже у далоні пляскаюць мне, а не гэтым там марафонцам. Сапраўды, па адчуваннях нават падтрымкі было значна больш для васяматараў, чым для профікаў. І нібыта гэтай гульні сапраўды зрабілі больш для аматараў, як іх задумвалі некалі гістарычна, чым для прафесіяналаў. Французы зрабілі ў гэтым годзе неверагодна крутую алімпіяду. І гэта першы раз у гісторыі, калі аматары беглі алімпійскі марафон у дзень, у час алімпіяды па той самай трасе. Таму гэта такі гістарычны івент, сапраўды першы раз у ўсёй гісторыі, і я, неверагодна проста шчаслівая, што мне так пашчасціла. Да. А якія прызы аматарам тым, хто ўдзельнічаў? Ты застаешся ў гісторыі? Гэта зразумела, так. Як першы раз чалавек, які аматар прабег такі вялікі марафон. Медальку табе даюць. І Citroën. Паглядзець, да, паказваюць прыгожыя. А гэта ці сакрэт? Колькі стоіла узнос за гэты? Ніколькі. У тым... Колькі? Так, у тым увесь, да. Сакрэт, што... такая латарэя. Zero euros. Вось, мне падаецца, трыатлон — гэта же пра нейкую і маральную закалку, і ці ёсць у цябе нейкая умоўна аматарская дэфармацыя, як он цябе змяніў? 100%, я думаю, што маё жыццё ўжо ўвогуле іншае, зусім іншае. І яно адбываецца, як і павінна адбывацца, проста ты кожны дзень робіш гэты крок наперад, стаеш з канапы, з ложка, ідзеш, нешта робіш. Не кожны дзень хочацца гэта рабіць. І кожны дзень твой характар змяняецца, ты становішся мацней. Гэта і дапамога з аднаго боку зняць стрэс. І з іншага боку яна неверагодна закаляе характар, таму што ты вядзеш барацьбу вось менавіта з сабой. Кожны дзень вядзеш барацьбу з сабой, кожны дзень становішся трошачку мацней, і я думаю, што мой характар даволі значна змяніўся. І тое, што я зараз раблю па жыцці, і тыя рэчы, якія там прахадзіла за гэтыя гады, яны... я магу гэта рабіць толькі менавіта таму, што я закаліла гэты характар свой праз трыатлон. У тым ліку праз усе гэтыя гонкі. Кожная гонка — гэта такая перамога над сабой, на сапраўды. І ёсць шыкоўная кніга, вельмі раю прачытаць. Аб чым я думаю, калі я думаю аб беге, Харукі Муракамі напісаў. Я заўсёды любіла гэтага пісьменніка, там, недзе з 16 гадоў, калі пазнаёмілася толькі з ім, і потым даведалася, што ён бегун, марафонец. І нават на 100 кіламетраў ён таксама бегаў у сваім жыцці. Калі суперкоратка, ён пачаў пісаць, калі яму было 33. Да гэтага ў яго быў свой бар, ён продаў бар і пачаў пісаць. Змяніў увесь свой дзень, лад жыцця, пачаў вельмі рана вставаць, шмат бегаць. І вось чым больш ён бегаў, чым больш прафесійным і на больш дліннай дыстанцыі ён станавіўся, тым больш у яго атрымлівалася прафесійна, у тым ліку пісаць. Тым больш папулярным я станавіўся, тым больш такія вывераныя тэксты і гісторыі яго адбываліся. Гэта я пра тое, што мне падаецца, што чым больш цяжкія вызовы я перад сабой стаўлю ў спорце,
тым больш я магу у тым ліку і ў жыцці дасягаць, тым больш не страшна мне вось выходзіць кожная гонка, там марафон першы зрабіць, напрыклад, гэта выйсці за некаторыя межы магчымага ў сваёй галаве. Я вось прабегла апошні свой марафон, я не думала, што я так магу, але як толькі ты перасякаеш гэтую фінішную вось лінію, я пачынаю думаць так, ну я змагла на гэты результат, але ж мне было вось, я ж магу мацней, ну магу мацней, я ж тут не памерла, у мяне яшчэ сілы ёсць. Калі я патрэню яшчэ трошачку, я змагу яшчэ лепей. І вось той результат, які мне 4 гадзіны таму, я думала, што я ўвогуле не магу так прабегчы. Мне вось там трэнер казаў, давай, спрабуй, цябе трымаецца. Я прабегла лепей, чым мне казаў трэнер, і падумала, што я магу яшчэ лепей, калі яшчэ трошку патрэніруюсь, трошку больш там адказна, трошку... Вось, мне падаецца, гэты спорт, ён дае магчымасць вось гэтай памежы магчымага у мяне ў галаве пашыраць, і праз гэта пашыраецца разуменне таго, што я магу больш не толькі ў спорце, а ўвогуле ў жыцці. І гэта неверагодна крутое пачуццё, вельмі, вельмі крутое. Раю паспрабаваць і вось падсесть на яго. Найкруцейшы наркотык. А таксама нядаўна прайшоў берлінскі марафон, а ты таксама там была, раскажы, калі ласка. Да, я таксама выйграла туды слот. Берлінскі марафон гэта адзін, як вы ўжо ведаеце, з 6 менеджераў, якія існуюць у свеце, разам з такійскім, лонданскім, чыхагскім, нью-йоркскім і бостанскім марафонам. У гэтым годзе берлінскі марафон азначаў 50-годдзе. Першы раз яго праводзілі ў 1974, тады прабегла менш за 1000 чалавек. Калі я не памыляюся, каля 500, можа, фінішораў было. У гэтым годзе берлінскі марафон паставіў рэкорд. Ён трапіў у кнігу Гіннеса. Там фінішыравала трошачку больш, чым 50 500 чалавек. Так, гэта даволі вялікі івент. Трапілі мы туды, канешне ж, таксама сябрамі, якія пазвалі прабегчы марафон, які не планавала бегчы, але выйграла, ну што ўжо, выйграла слот, трэба карыстацца, бо трапіць на менеджеры непроста, насамрэч. І ёсць вось жаданне скончыць іх усе 6, і за 6 марафонаў даюць, канешне, што? Медаль з 6 марафонамі, такімі менеджерамі. Там збіраецца такая прыгожая. 6-граннік. Гэта быў мой другі марафон. Парыж я прабегла ў пачатку жніўня, 10 жніўня, а Берлін адбыўся 29 верасня. І ў Парыжы было цяжка, сапраўды цяжка. Там даволі цяжкая, адна з найцяжэйшых у гісторыі марафонскіх трас атрымалася. Там былі цяжкія горы, такія челленджавыя сапраўды. Пасля проста на характары туды запалзаеш. З такім 16-18 градусным уклонам. Гэта шмат вельмі. Ты бяжыш нібыта на неба, ты падбегаеш, і там у Парыжы падсвечвалі такімі ўночы аркамі, і ты падбегаеш проста да нейкіх рэкаў, ходзіць у неба, і ты разумееш, што табе зараз 1,5 кіламетра, проста туды неяк трэба ось нешта трэба з сабой зрабіць, каб трапіць праз гэты 1,5 кіламетры на вяршыню гэтай гары, а потым з такім самым уклонам яшчэ ўніз прабегчы, што таксама непроста вось бегчы з гары. І Парыж даўся мне даволі цяжка. Я там на характары яго дабегала, асабліва пасля гэтых гор. Гара апошняя цяжкая скончылася на 30-м кіламетры. І да 35-го я дацягнула класна, пасля 35-го ўжо было цяжка, я ўжо там на характары просто ты бачыш гэту эфелеву башню, і вось і ўсё, думаеш толькі пра яе трошачку так наперад нагібаешся, і так просто one step at a time. Всё, усе думкі толькі пра гэта. Вось зараз я зраблю яшчэ крок. І вось апошнія 7 кіламетраў у Парыжы былі такімі. Я прыбегла на фініш і падумала, так, ну все, трэба рыхтавацца. Так проста не атрымалася. Трэба будзе да наступнага марафона ўсё ж такі нешта парабіць, больш такое па праграме. А з Берлінам... Берлін даволі плоскі, правда, не з Парыжам, ну, вогуле плоскі, там няма ніякага набору, ніякіх гор. І я чакала, вось гэта так званая сцена марафонская, там яна здараецца недзе там паміж 20-30, 20 і 40, давайте так, я не памятаю, дзе там яна, там на 30 прыкладна кіламетры. Я чакала гэты свой 35-й, як у Парыжы. Першыя 20 кіламетраў мне атрымалася вельмі добра вось раскласціся на Берліне. Звычайна, вельмі крута, калі ты робіш адваротны спліт. Гэта значыць, што другую частку марафона ты бежыш хутчэй, чым першую частку марафона. Гэта даволі грамотная, клёвая падводка.
і ў мяне атрымалася гэта зрабіць. Я другую частку прабегла на 1 хвіліну хутчэй, чым першую. То бок першую палову, гэта значыць, што ты трымаешся даволі камфортнага тэмпа, гэта не лепшы тэмп, з якім ты можаш бегчы, ты трошачку сябе так стрымліваеш, каб не выдаць усё, што ёсць. З 20 па 30 ты працуеш ужо, з 30 па 40 там на характары, потым 2 бонусных кіламетра і 195 метраў спрынта напрыканцы. Вось. І я пасля 30-го я такая, так, ну, засталося 12. І ты нават думаеш не 12, думаеш 10. Ну, 10-ку я ўжо умею бегаць, я ўжо там 100 разоў бегала гэтую 10-ку, гэта ўвогуле там нічога. Потым там 31, 32, 33, 34, такая, так, ну, 35. Зараз будзем чакаць гэту сцену, якая мяне дагнала ў Парыжы. Яна не дагнала, такая 36, нормально, трымаемся, тэмп, все на месцы, 37, на месцы, 38, 39, 40. 40 ты уже забегаешь так у цэнтр Берліна, і там пачынаецца такі П-Т-абразнае нешта, Г-абразныя такія павароты, просто вось такой змейкай бяжыш увесь час. Шмат людзей даволі на Берліне, 50 000 іх не трэба прапусціць праз гэтую трасу. Вось, і самы цяжкі мой кіламетр, гэта быў 41-й, вось там, сапраўды, я страціла троху тэмп, я там страціла 15 секунд з кіламетра, я не хацела іх страчваць, у меня была мэта усе кіламетры прабегчы так, як я хацела. Вось гэта адзін кіламетр, на якім я прасела, 1,42, я неверагодна задаволена. І апошні кіламетр, ты звычайна ўжо там проста ты бачыш гэтыя бранденбургскія мараты, праз якія тебе трэба прабегчы пад імі, гэта вельмі прыгожа. І все, там же просто ляціш, арэш, там хто што робіць, там петухі гэта раздаеш там людзям навокал, нехта плача, я стрымліваюсь, не плачу, і все, і потым прыгожая гэта там блакітная дорожка, там все там тебе паказваюць на камерах. Ну клас, я кайфанула. У Берліне сапраўды вось вельмі лёгка прайшоў, нечакана лёгка прайшоў марафон. Я не заўважыла ніякіх там сцен, буроў, гор, нічога, вось сапраўды кайфанула на гэтым марафоне. Паважаныя слухачы, калі вы зараз не вельмі зразумелі, пра якія сцены мы тут кажам, пераслухайце наш падкаст з марафонцам Дімай, там мы вельмі падрабязна абмяркоўвалі, што такое сцяна і чаму гэта найстрашнейшая жудасць для ўсіх, хто бегае марафоны. Так, і якая сцяна лепей, з цэглы ці сцеклаблоку? Мне падаецца, тут вельмі было цікава, што мы узгадалі сцену ў кантэксце берлінскага марафона. Да. Не было, сцен не было. То есть у Парыжу на алімпійскім марафоне ты сустрэла сцяну? Да, нечакана не ў Берліне, а ў Парыжы. А як ты справілася? Звычайна ты просто як гэта адбываецца? Ты разумееш мозгам, што трэба бегчы наперад, ты аддаеш нейкія сігналы сваім нагам, што так, мы рухаемся, вось у нас ёсць тэмп, у нас ёсць тактыка, нам ее трэба прытрымлівацца, але прытрымлівацца тактыкі ўжо не вельмі атрымліваецца. Ты просто все, у тебе ёсць асобна галава, ёсць асобна ногі, яны там нешта робяць, і ты ўжо не кантралюеш там, бо тебе просто падае пульс, падае тэмп, і ты з гэтым не можаш зрабіць нічога. Все, ты не кантралюеш свой тэмп, просто ніякі характар ужо не вывозіць, і просто твоё цело, ты просто страчваешся гэты тэмп і неяк там дапаўзаеш, нехта пераходзіць на шаг. Я дабегла, все нормально, просто там у меня быў план па 5:20 прабегчы у Парыжы. Я 35 кіламетраў пратрымалася там плюс-мінус за гор гэтых, там недзе было трошачку больш, трошачку менш. Пасля 35-го вось мяне накрыла, я перайшла на 6:20. Вось я там хвіліну на кожным кіламетры я страчвала, таму што ўжо не магла кантраляваць гэты тэмп. У Берліне, ну, і-за гэтага у мяне ў Парыжы там сярэдні атрымаўся не 5:20, як я хацела, а 5:30. А ў Берліне у мяне з трэнерам быў план выбегчы з 5 хвілін, тыпу 4:59. Я хацела дабрацца на наступны мэджар. Вось, але я падумала, я да гэтага нядрэнна прабегла паўмарафон тут у Вільнюсе і вырашыла, што трэба паспрабаваць трошачку больш хуценька там паспрабаваць Берлін. І ў мяне быў план па 4:50, і вось я яго прабегла роўненька па 4:50, як я хацела, трошачку павольней першую частку і потым другую частку там па 4:50, то бок я у Парыжы зняла 40 секунд з кіламетра. Гэта даволі шмат. Якія ў цябе гарміны? Старенькія. Ім уже 5 годзікаў, мне сябры падарылі на 30. Цяпер мне 35 уже. 935. Я яшчэ працую.
А як ты рыхтуешься да такійскага марафону? Пакуль ніяк. Пакуль вось планую пераглядзець анімэ даволі шмат. Вось гэта моя падрыхтоўка. Зараз я складаю сабе плейліст у Ютубе. Пачакай, а такійскі гэта таксама мейджор ці не? Да, я выйграла яшчэ на латарэю ў Токіо. Вось Чаму цябе нешта шчасце цябе вельмі шчыльна? так што Так, гэта ўсё, канешне, добра, але раскажы, калі ласка, а што такое паста-паці? А адкуль ты ведаеш пра паста-паці? Я проста ў тыктоке бачыла хэштэг. Так, і што там казалі пра паста-паці? Ну, мы ж ужо ведаем, што нам патрэбна даволі шмат углеводаў на гонке, так, таму можна загружацца трошачка гэтымі углеводамі за тыдзень ці за пару дзён перад гонкай, таму перад вялікімі такімі івэнтамі ходзіць звычайна вось паста-паці рабіць увечары, калі ты кушаеш шмат углеводаў у выглядзе макаронак, і гэта называецца паста-паці. А чаму менавіта макаронкі? Чаму там не сінабоны? Сінабоны даволі тлустыя, а калі ў цябе шмат тлусту разам з углеводамі, гэта даволі цяжкая такая нагрузка ідзе на печень, таму лепей ужываць у даволі такім чыстым выглядзе пасту. Паста гэта такі вядомы простыя углеводы, які ты даволі часта есі, і твой страўнік ведае, што з імі рабіць, таму гэта такі просты. А насколькі шмат пасты вы едзіце? Ну, типа, гэта адна талерка, ці гэта 15 талерак вы там закідваеце? Не, адна талерка, звычайна. Ты ж не будзеш таксама там аб'едацца. Тебе патрэбна гэта пачуццё лёгкасці яшчэ на гонкі. Так, таму ты проста звычайна замест свайго такога вечэры, што б ты не еў там раней, проста замяняеш гэта ўсё максімальна на углеводы пару дзён перад гонкай. Гэта паці до, а якое паці пасля? Гэта застанецца сакрэтам. Прыходзьце ў трыатлон, даведайцеся. Гэта как у ўсіх лыжнікаў, сноубардзістаў ёсць апрыскі пасля пакатушак у гарах. Так. Наш знаёмы спартсмен Леонид сказал, што займацца спортам можа кожны, а вось бухаць не кожны. Магчыма, трэба здароўе мець. Трэба здароўе мець, так. Так што, калі вам казалі, што трыатлон гэта пра здароўе, занатоўвайце. No comments. Так, вось мы шмат размаўлялі таксама і пра Ironman. А скажы, гэта нейкія дасягненні, гэта фінальны босс, ці гэта форма мазахізму? Я б хацела, каб у маім жыцці гэта не было ні фінальным боссам, ні формай мазахізма. То бок падвесціся так, каб не пакутаваць на гэтай гонцы, а атрымаць ад яе асалоду, прайсці яе ў поўную моц, так, як я магу, паказаць максімальна клёвы результат, зрабіць гэта некалькі разоў у сваім жыцці, чым больш, тым лепей, наколькі хопіць здароўя, сіл і жыцця. І як з любой такой чэлленджам, каб не было эмацыйнага правалу пасля дасягнення мэты, лепей заўсёды мець нейкую наступную мэту яшчэ больш чэлленджавую і цікавую пасля гэтага старта, каб было да чаго гатавацца. Вось я гляджу на гэта так. У мяне няма такой адзінай мэты зрабіць адзін поўны айрон у сваім жыцці і потым перастаць. Але ёсць две катэгорыі трыатлетаў. Адны прыходзяць менавіта, каб зрабіць поўны айрон і потым забросіць у гэта. І другі, для каго трыатлон — гэта лад жыцця. І я належу вось да другой катэгорыі. Для мяне гэта ў першую чаргу лад жыцця. Проста кожнадзённы такі выбар. А кажучы пра мэты, які ў цябе мэты на гэты сезон? Завяршыць яго паспяхова. І скончыць трыатлон. Вось хто першай групе, аказваецца. Не, ну мы ж зараз ужо кастрычнік, да? Я ўжо даволі шмат зрабіла, чаго хацела, нават больш, чым я думала, што я змагу. Калі б гэта быў звычайны сезон, я бы зімой насамрэч лінавалася. І вось мы вяртаемся да таго, што калі ёсць адна мэта, то лепей, і ты яе дасягаеш, лепей мець другую, трэцюю, там, чацвёртую, каб не было гэтай ямы эмацыйнай. Як ні круці, у мяне ўсё роўна ў жыцці працуе вось гэтае правіла, што калі ёсць нейкі старт наперадзе, я ведаю, што ён будзе. Каб на ім не пакутаваць, я буду сёння выходзіць і трэніць, каб мне потым не было дрэнна на гонкі на самой, на старце, так? І вось я зараз выйграла Токіо, і я буду зімой гатавацца.
100%. Таму не будзе такога доўгага міжсезоння, калі я нічога не раблю ці лінуюся максімальна. Гэта першае. А другое, вось хачу яшчэ з'ездзіць. Ёсць клёвыя хлопцы з дзяўчынамі на Кіпры, беларусы. Яны робяць такі дамашні утульны кэмп 2 разы на год. Прыязджайце абавязкова. Там можна, дарэчы, пачаць таксама займацца трыатлонам. Яны робяць яго ў вясну і робяць яго ўвосень. Увосень яны падводзяць яго пад клёвы старт на Кіпры. Называецца Олімпус Мен. Ён лічыцца нават экстрэмальным трошачку, паглядзім. Гэта палова айронмена. Плысці 1,9 кіламетра ў вадзе, ў моры. Даволі камфортная там яшчэ тэмпература. А потым ехаць, канешне ж, на гару. Гэта Кіпр, там ёсць горы, і весь ровар, гэта 84 кіламетры з набором 2500 на ровары. І прыязджаеш на гару, і потым 21 кіламетр, гэта палова марафона, бегчы трэйл па гарах. Вельмі прыгожа. Клас. Не магу дачакацца ўжо гэтага старта. І вось гэта там, хутчэй за ўсё, будзе недзе 7-7,5 гадзін чыстага кайфу. Просто медытацыя такой, едзеш 10-15 кіламетраў у гадзіну ў гару. Ты, жара, трошачку вады, гара перад табой. Супер. Клас. Вось кажучы, дарэчы, пра будучыню. Светлая. А як, на твою думку, будзе развівацца трэніраванне, спаборніцтва па трыатлоне там бліжэйшыя 10 гадоў? За апошнія гады, насамрэч, даволі значна бустанулі результаты як у профікаў, так і у аматараў. І ёсць адчуванне ў гэтай фома, што я не паспяваю за результатамі ўсіх гэтых аматараў і профікаў. Шмат людзей прыходзіць у трыатлон. Гэта круто, насамрэч, таму што гэта ўсё ж такі пра лад жыцця, вось пра гэта развіццё характару, пра... Я абажаю гэтыя вандроўкі, вось калі можна паехаць стартануць, недзе пазнаёміцца з крутымі людзьмі. Чым больш людзей будзе прыходзіць, тым больш я буду ў першую чаргу атрымліваць задавальненне, тым больш здаравейшым будзе кола, з якім я камунікую. Таму я думаю, што будучыня гэта пра яшчэ больш техдопінгу, яшчэ больш крутыя прылады. Ну, мне цікава пра больш працы з дадзенымі, пра магчымасць вось калібраваць свае результаты вось на тых самых дадзеных. Зараз прафесійны трыатлон гэта вельмі шмат пра дадзеныя. Вось нарвежская сістэма, так званая, там нарвежцы робяць цуды. Той самы Блюменфелд, пра якога мы сёння з вамі размаўлялі, засранец, так сказаць. Вось, яны выдаюць нейкія цуды, працуюць столькі на дадзеных, то бок яны замяраюць усе паказальнікі некалькі разоў на трэніроўку. І я думаю, што будзе яшчэ больш навукі, яшчэ больш хуткасці, яшчэ больш цікавасці і больш стартаў. Ну, толькі светлая будучыня, сапраўды, я чакаю толькі добрага ад будучага. Больш людзей, больш ганарараў, профікам. І жанчынам, галоўнае. Да, і 50-50 для жанчын таксама. Угу. Ну, раз мы уже потихонечку подыходим к концу, у меня ось была такая для тебя больш просьба, чым пытанне. Можа, ты зможаш даць нейкія парады маладым дзяўчынам, менавіта, якія хочуць заняцца трыатлонам? Так, якая парада? Не баяцца, там няма нічога страшнага, насамрэч. Гэта неверагодна прыгожа выглядае, у тым ліку, пасуе і, зноў жа, падтрымлівае здароўе, падтрымлівае характар. Проста жадаю усім зычу вось неяк адчуць у сябе гэта жаданне і моц, схадзіць паспрабаваць і таксама пачаць атрымліваць асалоду. Нават калі гэта не трыатлон, хаця б адбегаць і проста плаванне, ці проста ад ровара. Гэта круты спосаб праводзіць час і аздабляць сваё жыццё. Круты лад жыцця, я б сказала, вось так. Таму да сустрэчы дзе-недзе на стартах, на фінішах, дзе-небудзь на трасах, ды дзе заўгодна, у Аўстрыі, у Літве, у Польшы, у Беларусі аднойчы. Пабачымся. І з вами былі Воля, Алесь, Зміцер і Даша. Дзякуй вялікі, што да нас завітала. Была вельмі натхняльная размова, мне падаецца. Так, вялікі дзякуй і да пабачэння. Дзякуй, што запрасілі. Мне вельмі спадабалася.